Добры дзень, паважаныя гледачы сайту Радыё Свабода. Сёння ў Менску пройдзе чарговае шэсце ў гонар нашых продкаў. У такім фармаце адбываецца больш ужо за чвэрць стагоддзя Дзяды. Сёння вось літаральна праз 10 хвілін пачнецца адыход калоны ад парку Чалюскінцаў. Трэба сказаць, што сталінскія рэпрэсіі зрабілі адбітак на доўгія дзесяцігоддзі, і вось у адным толькі Менску, яго ваколіцах знаходіцца больш за два дзесяткі масавых пахаванняў так званых ворагаў народа. І вось мы бачым, што вось праз дарогу літаральна парк Чалюскінцаў, гэта адно з месцаў братэрскай такой магілы масавых пахаванняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І сёння традыцыйна будзе шлях ад парку Чалюскінцаў да урочышча Курапаты, самага масавага, напэўна, пахавання людзей, якія так ці інакш, ну, можна казаць, лічыліся апанентамі правадыра ўсіх народаў Сталіна. Літаральна вось зараз мы бачым, людзі збіраюцца, тут уже, напэўна, 200 удзельнікаў ёсць. Багата сцягоў, сцягоў як нацыянальных, бел-чырвона-белых, так і партыйных. Арганізатарам сённяшняга шэсця традыцыйна выступае ўжо КХП БНФ, Кансерватыўна-хрысціянская партыя Беларускага народнага фронту. Літаральна некалькі дзён таму у Курапатах была асвечаная алея крыжоў, крыжовая алея. І сёння вось тут ужо таксама бачым багата крыжоў, якія будуць усталяваныя на новай алеі, дадатковыя крыжы. Таксама ёсць інфармацыя, што многія актывісты дэмакратычнага руху прынясуць крыжы ўжо непасрэдна ў Курапаты. Але вось свой крыжовы шлях літаральна праз некалькі хвілін мы пачнём адсюль, ад парку Чалюскінцаў, і будзем весці гэты рэпартаж для сайту Радыё Свабода. Я, Ігар Карней, і моя калега Галіна Бакунчык. Мы будзем збіраць каментары, будзем запытваць мінакоў, якія назіраюць за гэтым мерапрыемствам. Ну, таксама пацікаемся меркаваннем кіраўнікоў партыйных арганізацый, як яны ацэньваюць тое, што, ну, ёсць такое меркаванне, што інтарэс з году ў год слабее да гэтай імпрэзы, так гэта ці не. Будзем глядзець рэакцыю як менчукоў шараговых, так і удзельнікаў гэтага шэсця. Ну а пакуль людзі збіраюцца, ёсць ужо расцяжкі. Чулі мы? Зараз мы спусцімся непасрэдна да удзельнікаў сённяшняй акцыі і будзем назіраць за хадой падрыхтоўкі. Ну, як бачым, цешыць вока, што шмат маладзёнаў, маладых людзей. Ну а ўжо па перыметры традыцыйна гуртуюцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, хто у цывільным, хто ў форме. Бачылі мы таксама, што ёсць і транспартныя сродкі адпаведныя, то бок недалёка прыпаркаваныя аўтазакі ёсць. А з раніцы мы назіралі, што амапаўцы з сабакамі прагульваліся. Мабыць, шукалі тут нейкую крамолу. Ёсць людзі, якія прыйшлі сем'ямі, вось з маленькімі дзецьмі. Вось як гэтыя людзі. Вось тут пакуль яшчэ не бачна ў твар актывістаў, але вось бачым, да, Славаміра Дамовіч там у далечыні. Яшчэ актывісты. Ну, крыху болей. Напэўна, зараз будзе абвешчана выбудоўванне у шыхты, і, напэўна, праз нейкі час ужо калона рушыць да свайго маршруту. Дарэчы, паслаў сваю новую кніжку. Наперадзе калоны, як мы бачым, расцяжка «Дзяды». Таксама ёсць расцяжка «Ушануем ахвяраў Курапатаў». Бачым, што наперадзе калоны таксама святар. Ну і крыжы. Гэтыя крыжы, нагадаю, будуць усталяваныя на крыжовай алеі ў Курапатах. Якості. Може, три, два було. Давайте. Бачым у руках у некаторых удзельнікаў шэсця і украінскія сцягі. Ну, гэта, як можна зразумець, такая даніна павагі да украінскага народу, знак ушанавання іх барацьбы. Ну, але абсалютная бальшыня — гэта нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі і сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. Що за питання? Добры дзень, прабачце, пожалуйста, гэта Радыё Свабода хоча задаць вам пытанне. Так, беларуская служба. Чаму? Бачыце, ну вось так не падфарціла нам. Хацелі як лепш, атрымалі адмову. Мы хацелі пацікавіцца, чаму. Партию все замоўчваецца, про Пазняка замоўчваецца. Як быў з'езд этого галифе, 15 этих самых на сайте висела. А я куда не хочу. Не, так мы ж прыйшлі да вас з прапановай запытаць. Вы не свободны, вы не свободны. Ну, кожны мае права на сваё меркаванне. Да, пад знакам канторы, сапраўды. Вам даверу няма. Няма вам даверу. Няма. Нічога страшнага. Нічога. Не надо, не надо. Ну, зараз калона выбудоўваецца, апошнія ідуць падрыхтоўчыя моманты. Вось маладзёны трымаюць яшчэ адну расцяжку, плакат «Дзяды, шануй памяць продкаў». В этой понятии. Я нават не буду. Буду зараз топити. Але ўзровень ведання пэўна знізіўся. Вось мы бачым наша добрая знаёмая, это фермер Владимир Матусевич, жыве, працуе пад Менскам, актыўны удзельнік акцыі, і вось сёння мы бачым яго са сцягам. Спадар Владимир, ну, это ваша далёка не першая акцыя, напэўна, штогадовая. З якім настроем сёння вы прыйшлі сюды? Ну, як заўсёды, трэба ушанаваць памяць. Вот, таму што, мне здаецца, кожным годам трошкі менш людзей ходзіць. І каму трэба быць. То бок вы адчуваеце, што крыху людзей прыходзіць з кожным годам меней? Ну, да, меней прыходзіць. А чаму такая вот тэндэнцыя? А я не ведаю даже, мне сказать, может, даже не могу вам отказать, чаму. Ну, это за агульнай Ну, палітыкі ў конечно. дзяржаве, напэўна. Да, нет, так это ясно, что политику державы тут вообще полностью обмовляет. Это просто наш сорам, наша ранее, то, что держава так относится до таких мероприятий. Ну, вот тут яшчэ якраз гэтымі днямі ў Менску адбываецца якраз з'езд Камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Это Я вчора бачив. досыць сімвалічна, што камуністы, на якіх адказнасць за такія рэпрэсіі. Ну, я даже не могу так сказать даже про этот съезд. Я ведаю, что отбывается съезд коммунистичных партий, там сколько, 19 краін. Ну, каля двух десяткаў. Да. И наши деды. Да. Хотя это яны павінны адказваць за эти свои злачынства. Съезд, и даже Лукашенко прывітальнае слова удзельніку з'езда отправил. А сюды вот, хоть бы, ну, кого-нибудь послал с официальных улад, ушанаваць память, такого не надо. Ну, просто, ну, я даже не могу знайсці слов, как это растлумачыць и все такое, какие отношения до этого мероприятия. Ну, вот вядомы даследчык Курапатаў, гісторык Ігор Кузняцоў нават сказаў, што ў нейкім сэнсе гэта выклік, бо ну, як бы святкуюць перамогу тыя, хто адказны за рэпрэсіі. Вось так, менавіта наконт з'езда Ну, камуністаў. так и атрымліваецца, да. Так, это символично. Символично то, что и наш президент падтрымлівае, все это полностью он отказал. Дзякуй, спадар Владимир. Ну, вось зараз мы бачым, што калона пачынае рух. І нагадаю, што наперадзе у нас досыць вялікі значны маршрут да урочышча Курапаты, і там адбудзецца мітынг. Фейсбук президент фільного кругу. Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вось мы чуем, што ўдзельнікі шэсця выклікваюць лозунг «Жыве Беларусь». Вось літаральна калона згуртавалася, і зараз мы рушым уздоўж праспекта Незалежнасці. Пакуль тут некалькі сотняў удзельнікаў, але ёсць спадзяванне, што цягам шляху народ будзе падцягвацца і колькасць будзе павялічыцца. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Получается? Просто як працюєш, як Бо не стане змагарне. Вось да нас падышоў спадар. Спадар Руслан Зголіч. Сайт прэзідэнт фільма Тру, Фейсбук глядзіце. Калісь у 88 ці 89 годзе я вылучаў ідэю стварэння БНФ, чым ганаруся, таму што менавіта БНФ з боку Беларусі, асноўнай рэспублікі Савецкага Саюза гэтай дрэні, разбурыла СССР. І менавіта гэтая ініцыятыва была падтрымана маім сябрам Васілём Быкавым, з якім мы сябравалі пад Франкфурту на Майне. Ён дазволіў мне здымаць кіно як кінарэжысэр. І «Балота», і «Ваўчыную яму» я раблю ў адным фільме. І гэта цудоўна, але нельга паказваць нават па ОНТ, па НТ, паказваць падробку ў тумане Лазніцы, таму што гэта прапаганда нацыстска-фашысцкай ідэалогіі, хоць і па Васілю Быкаву. Васіль Быкаў мог памыляцца. Усё ж такі гэта права аўтара, цудоўнага аўтара. І мы сёння ушаноўваем ахвяры, мы сёння ушаноўваем ахвяры вайны. І ў мяне зроблены, амаль што зроблены і амаль што зроблены два фільма антываенныя, антыімперскія, супраць вайны СССР супраць Афганістана і супраць вайны Расіі супраць Чачэніі. І гэта таксама трэба ушанаваць, і трэба дарабіць гэты фільм і выпусціць у пракат эскіз на маніторы, які зроблены Беларусфільмам без мяне. Добра, спадар Руслан, вялікі вам дзякуй, будзем даганяць нашых сяброў. А дзе гэта можа выйсці? А, зараз? А потом паглядзець, да? Я пишу. Или хана нема. А вот у суде были. Машина семейства была у суде, это разве Не привел со мной. Едете Петровска. А, Петровская, да, она всегда ходит, а я что-то не заметил, она. Мало, мало. Должно быть больше. Дворов. Тепло, что раза и пару сотен собрать. Я в банке до этого работала. Добры дзень, скажыце, калі ласка, для Радыё Свабода пару слоў, ці можна ад вас пачуць. Можа, вы ўдзельнічаеце ў гэтым мерапрыемстве «Шэсце на Дзяды». Гэта звязана неяк асабіста, можа, з вашай сям'ёй, ці вы так салідарызуецеся? Я думаю, каждый белорус в этом должен участвовать. Или присутничать тут. Я каждый год хожу, а я не могу пройти аж туда до Куропат. Но я там бываю, я прихожу туда. Я транспортом подъезжаю, вот пройду, а потом транспортом подъезжаю. Но у вашай сям'і, можа, такая трагедыя, конечно, была. Ну, такой большой трагедии не было, але среди моей родни есть люди, которые пострадали и от войны, и от нашей политики, которую проводило государство. От репрессий, да? Да, есть. Среди родни. У нас очень много, большая родня. Я самый маленький поскробыш. А семеро нас было. И из трех семей, в каждой семье было по семеро. Из них есть люди, которые пострадали А вы от репрессий. самі з Менску ці прыехалі? Я с Борисова. Борисовский район, 15 километров. У Барысаве таксама ёсць пахаванне ахвяраў? А скажыце, калі ласка, вы таксама Земляк Борисова? Не, ну вместе працавалі. Светились вместе, да. Ну, а у вас, можа, што сапраўды ёсць асабістыя вот, нейкія перажыванні на это? Уже не было, очень было. Это еще учителя, вот, нет, дядька мой был. Вот, захапали, потом где-то в себе заперли. Ну, уже потом, после смерти Сталина, его отпустили, а он долго уже не, ну, стратил здоровье там. И приехал сюда, уже на родину вернулся и помер. Да, был. Ну, в прынцыпе, у кожнай сям'і ёсць што згадаць, і трэба хадзіць, прынамсі, вот на такія мерапрыемствы, ушаноўваць памяць. Да, надо, надо. Добра, дзякуй вялікі, што прыйшлі на шэсце. Дзякуй. Бюджет Odrodzenie. Литовцы Павел Северин. Давай. Можа, Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Я веру, яна раскажа. Стане зноў над краінаю дзень, не загіне змагар, не скарыцца у няволі ніколі людзей. Не загіне Пойдем з намі, пойдем разам! у няволі. Мы зараз у самай гушчы калоны. Раз пораз чуем воклічы «Жыве Беларусь», чуюцца патрыятычныя песні. Ну і вось якраз праходзім Жыве Беларусь! Жыве! каля Жыве Беларусь! навучальнай установы. Жыве Беларусь! Але студэнтаў тут не бачым, напэўна, іх все-таки ім парэкамендавалі выехаць да хаты. Таму што раней, як мы памятаем, студэнцкая актыўнасць была вельмі высокая, зараз студэнтаў амаль не бачна. Сілу беларуса няхай пачуе, бачыць той, хто смее нам несці прымусы і першы выкліча на бой. Браты, да шчасця мы падходзім, хай гром грыміць яшчэ мацней. В крывавых думках мы адродзім жыццё бацькоўшчыны сваёй. Жыццё бацькоўшчыны сваёй. Жыве Беларусь! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Яшчэ адзін наш стары знаёмы, сябра, Алег Радзюк. Алег, ну, рэгулярна ўдзельнічае у шэсці. 85 года. Ну і фактычна чвэрць стагоддзя кожны год. У серці тривожним почую за країну любимую жаль. Ну, якія ўражанні вашы? Вось, нешта змяняецца цягам усіх гэтых гадоў? Можа, па масавасці? Што можа змяніцца? Жыццё — суцэльная барацьба. Так што, як 500 год назад мы змагаліся з расійскай навалай, так і змагаемся. Нічога не мяняецца і не зменіцца. Жыццё — гэта барацьба. І ў барацьбе, як звычайна, перамагае сіла. Так што трэба знаходзіць у сабе сілу і кожны дзень рабіць сваю справу. Ну, шансы ёсць на перамогу? Так перамога ж унутры нас, калі ты сам сабе перамог. Вось асноўная перамога. Ты можаш жыць не вельмі багата, але вольна заўжды. Не. Ну, але наконт масавасці, вот ёсць меркаванне, што моладзь ужо, якая вырасла пры новых парадках, яна проста фізічна не ведае. Не, все наоборот. У ранейшыя гады наоборот было менш моладзі, а зараз больш. І гэта вельмі добра. Добра, дзякуй вялікі. Вам Дзякуй. дзякуй. Вам дзякуй. Твоими детьми на закон, что забыли тебе, обратились, продали и отдали в полон. Что забыли тебе, обратились, продали Вітер! И отдали в полон. Бейте сердце, бейте мечами, не давайте чужинцами быть, хай почуют, як сердце ночами, а родимой сторонцы болит. Хай почуют, як сердце ночами, а родимой сторонцы болит. Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Лятуйте, лятуйте, коні, Древной збруї далеко гремять, За литовской погони Не разбить, не спынить, не стримать. Зараз мы падыходзім да вуліцы Макаёнка, скрыжавання з праспектам Незалежнасці. Тут будзе першы пераход дарожнага палатна, скажам так. І неўзабаве мы паспрабуем пацікавіцца меркаваннем мінакоў, як яны ставяцца да акцыі, чаму не ўдзельнічаюць. І я перадаю мікрафон маёй калезе Галіне Абакунчык. Яна паспрабуе пацікавіцца ў мінакоў меркаваннем, чаму яны не ўдзельнічаюць у гэтай акцыі і як ставяцца да яе правядзення. Калі ласка, Галіна. Дзень добры, шаноўныя гледачы. Мы працягваем нашу трансляцыю. Зараз кароткі прыпынак на пешаходным пераходзе. Гэта ўжо стала таксама звыклай традыцыяй. Вельмі пільна дапільноўваць парадку грамадскага, каб ні арганізатары, ні ўдзельнікі акцыі не пацярпелі, не былі пакараныя за адміністрацыйныя нейкія правапарушэнні. І ось калона зараз пераходзіць. І традыцыйна вот гэтае шэсце прыцягвае ўвагу мінакоў, ну, як бы цяжка, каб яно не прыцягнула, каб не прыцягнула, то гэта цяжка зрабіць. Калі людзі адмыслова скандуюць лозунгі, несуць транспаранты і сцягі. Але ці ведаюць людзі, мінакі, звычайна, што адбываецца, чаму прысвечана гэтае шэсце? І мы зараз пацікавімся ў людзей, што яны пра гэта ведаюць, што думаюць, як ставяцца, ці хацелі б прыняць удзел і чаму. Вот бачым сям'ю. Паспрабуем падысці да гэтай сям'і і пацікавіцца ў іх, што яны ведаюць пра гэта. Дзень добры, малады чалавек. Хацелі запытацца ў вас, мы журналісты, освещаем эту акцию. Ці ведаеце, што гэта? Спасибо. Добра, дзякую, прабачце. Ну, вось бачыце, не ўсе жадаюць нешта казаць, магчыма, таму што гэта фільмуецца. У нас вельмі шмат фільмуецца і часта не толькі журналістамі, таму людзі неяк даволі насцярожана ставяцца к любым фільмаванням. Гэта таксама можна патлумачыць, што не ўсе людзі ахвотна і актыўна выказваюцца на мікрафон і на відэакамеру. Ну, але наперадзе нас яшчэ немалы шлях, даволі добры кавал менавіта па горадзе, па гарадскіх вуліцах. Таму, канешне, мы зараз яшчэ паспрабуем паразмаўляць з людзьмі. Трэба сказаць, што тут бывае цяжка нават адрозніць, дзе звычайныя мінакі, а дзе людзі, якія пільнуюць гэту акцыю. Іх тут традыцыйна вельмі шмат. Яны апрануты, як правіла, не ў міліцэйскую форму. То іншы раз нават цяжка і высветліць, хто яны насамрэч. Ці яны звычайныя людзі, якія хочуць пацікавіцца, ці яны проста пільнуюць удзельнікаў. Ну, але то, што тыя, хто бачыць неабыякавыя, то это відавочна. Вот людзі адкрывалі крамкі, выходзілі на прыступкі. Тыя, хто працуе, тыя, хто бачыць. Таксама на прыпынках грамадскага транспарту. Ну, калона тым часам працягвае паціху рухацца па ходніку для таго, каб і прайсці спакойна, і нікому не замінаць. Будынку Беларусьфільма, дзе я працаваў у 2001-2002 годзе. У 2001 мяне звольнілі за прагулы. І тут у калоне я бачу праваслаўнага святара, дакладней, не буду сцвярджаць, што праваслаўны святар. Зараз мы паспрабуем размаўляць. Дзень добры. Радыё «Свабода». Скажыце, калі ласка, пра ваш удзел у акцыі. Вы святар праваслаўнай царквы? Викентий, так, а в миру Ковальков Виктор Сергеевич из вёски Данилович Ветковского района. Вы ўпершыню бярэце ўдзел у гэтай акцыі? Не, уже много годов. У Чернобыльских шляхах постоянно удзельнічаю. И в этих тоже. У вашых руках бел-чырвона-белы сцяг, ці гэта харугва? Это наша хоругва. Бел-чырвона-белая. Гэта сцяг царкоўны ці нацыянальны, скажам так? Более национальный. И, як вядома, так, крывёю облиты Христа на нашу. Скажыце, Таму нам надо змагацца за ўсе ідэі хрысціянскія, ну, праводзіць у жыццё в нашым народзе. Ваш удзел у гэтай акцыі які асабісты ці як святара вы удзельнічаеце, як духоўная асоба? Што для вас гэты удзел? Сам я, сказаў, я з вёскі. Мой бацька быў калісьці тоже рэпрэсаваны, сядзеў на Калыме з 41 по 53 год. Тут, калі выйшаў ужо прайшоў вялікі час, але гэта мне помніцца і ведаю, якія там былі парадкі сталінскія тыя часы. І бачу, оно ж почти не змянілася. Якраз збіралася вас запытацца, але мінула шмат часу. То чамусьці пра гэта хочаце казаць яшчэ раз, у гэтай акцыі удзельнічаеце? Чаму? Вядома, пасля вайны там фашызм быў разгромлены, і германскі народ пакаяўся ў сваіх. А вось хто быў са Сталіном, яны до сих пор не пакаяліся перад всім народам. Тут за ўсе свае ўчынкі, то, што рабіла сталінская машына сярод всіх народаў. И наоборот, я бачу, вообще даже адраджаецца это сталинская. І становіцца якімсьці кумірам для іх. Чаму так адбываецца, як вы лічыце? У многіх краінах сапраўды адбылося такое грамадскае пакаянне і за злачынства камунізму, нацызму. У Беларусі так не ёсць. Чаму? Беларусь больш такі, калі народ, как говорится, европейский больше. И я думаю, они привыкли, чтобы им кто-то командовал. Им, наверное, сподобалось, что якийсь хто був начальник ще з часов Росії, всі їхні думки, да. Якія вашы спадзяванні на будучыню в этом сэнсе? Ці, можа быць, якія пажаданні вы сказалі вот людзям, тых, хто нас зараз бачыць, хто, можа, не ўдзельнічае в этой акцыі, але можа і назіраць вот праз відэатрансляцыю? Што вы сказалі бы гэтым людзям? Трэба выходзіць. Як я памятаю, першыя гады, когда яшчэ была наша беларуская думка яшчэ жыла, выходзіла шмат народу, тут было не прайсці, кажуць. Але з часам вы самі бачыце, што народ лишь что-то с его думкамі робіцца, или это пропаганда расійская так дзейнічае. Але надо разуметь ім самим і глядзець, что это наше жыццё будзе должно идти к лепшаму. А не так жить уже больше нельзя. И надо прыклад брать суседних народов, которые уже перешли на другие рейки, каб наше жыццё было лепше и нашим детям. Асабліва всем детям. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Ну, дарэчы, вот закрануў айцец тэму гісторыі, пачатку шэсця на Дзяды. Гэта таксама традыцыя вельмі адметная. Распачалася яна напрыканцы 80-х гадоў. Дакладней, это быў 88 год, 1988 год. Пасля таго, ці не першыя былі такія вельмі магутныя Дзяды, пасля таго, як у газеце «Літаратура і мастацтва», вельмі прагрэсіўнай, сучаснай на той час газеце, была надрукавана артыкул Зянона Пазняка, Яўгена Шмыгалёва «Курапаты — дарога смерці». Гэта быў такі выклік кінуты вот той камуністычнай савецкай сістэме, бо адкрыта ўслых пра сталінскія рэпрэсіі на тыя часы ніхто не гаварыў, не адважыўся казаць. Хаця, конечно, былі яшчэ жылі сведкі, якія бачылі, чулі гэта, дзеці тых рэпрэсаваных. І калі быў надрукаваны гэты артыкул, это было можна было параўняць з выбухам бомбы такой. Это гудела вся грамадскасць. І тыя ж гады, 78 год, Беларусь! Жыве Беларусь! Скандуюць лозунгі. Беларусь! Таксама традыцыйна працягну рассказ, кароткі рассказ пра гісторыю вот, шэсця на Дзяды ў Курапаты. Гэта быў 1988 год, летом быў надрукаваны гэты артыкул, а ўвосень упершыню была абвешчана пра Дзяды, пра тое, што збярэмся на гэты нацыянальна, паводле этой нацыянальнай традыцыі шанаваць памяць продкаў, збярэмся ўвосень на Курапатах. І тады ўсе сілы былі кінутыя на тое, каб разагнаць гэтую акцыю, каб не дапусціць яе, бо савецкі рэжым уже адчуваў, відаць, свой скон. Уже пачыналіся такія грамадскія працэсы ў суседніх краінах, Прыбалтыцы. І Беларусь была ці не першай, калі вот адбылася эта магутная акцыя 1988 году каля маскоўскіх могілак, калі просто кардоны міліцыі, якія былі сагнаны мост усей Беларусі, спрабавалі не дапусціць людзей на Курапаты. Яны не дапусцілі, але гэта мела яшчэ большы рэзананс, чым бы, магчыма, тая акцыя адбылася. З 88 году, 1988 году, калі адбылося першае шэсце, сапраўды гэта былі шматтысячныя акцыі. Прыходзіла вялікая колькасць людзей, просто, можна сказаць, десяткі тысяч людзей. Але з гадамі шмат што мянялася, мяняўся рэжым у Беларусі, мяняліся, напэўна, людзі, грамадскасць змянялася. Стала много шматпартыйная сістэма. У той час арганізатарам акцыі на Дзяды была партыя БНФ. Зараз гэта Кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. І, адпаведна, стала мяняцца і колькасць людзей. Прычына, ну, над гэтай тэмай б'юцца многія аналітыкі і палітыкі, чаму. Спрабуем знайсці гэты адказ сёння у нашых мінакоў, якіх мы спрабуем зараз спаткаць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Беларусь! Зараз трошкі адыдзем ад калоны. Яшчэ таксама тое, што зараз не дужа шмат бачым людзей на вуліцах, ну, таксама трэба разумець, што нядзеля, можа, хто не ўсе людзі гатовыя былі выйсці, не ўсе ведаюць пра гэта. Таму што ўжо змянілася не адно пакаленне, як дзяды ідуць, можна сказаць, не то, што не одно пакаленне, але вырасла новае пакаленне, якое, можа быць, не так было заангажаванае ў палітычныя, грамадскія працэсы. Ну, як бачым, нас сустракаюць тут шмат якія асобы. Ну, як я ўжо казала, іх цяжка нават адрозніць, ці гэта мінакі, якія цікавяцца, ці гэта спецслужбы, якія таксама цікавяцца, але ўжо з іншай прычыны. А, пошли. Бачу групу моладзі. Зараз паспрабуем падысці да гэтых маладых людзей і пацікавіцца, што яны пра гэта ведаюць і што яны пра гэта думаюць. Калона выглядае зараз вельмі прадстаўніча, прыгожа. Добры дзень, маладыя людзі. Журналісты Радыё Свабода хацелі пацікавіцца у вас. Вот вы таксама зацікавіліся, так? Што гэта, ці ведаеце? Не ведаем. Не ведаем. Ніколі не чулі, не бачылі? А што такое Дзяды, чулі? Дзяды. Тоже не чулі. Таксама не чулі. Ніхто вам ніколі не распавядаў? А чаму тут бел-чырвона-белыя сцягі? Што гэта за сцягі, ці ведаеце? Вроде у Беларуси был такой герб, да? Или нет? Был. Да, ну, Больше ничего не видно. Ну, а ўвогуле, вот вы на это все глядите, не хотели бы далучыцца, пацікавіцца? Хотели. Спросить, что такое. Далучайцеся? Гатовы далучыцца? Да. Ну то пошли. Будете ведаць, што такое Дзяды. Аля, прывітанне, дарагая! Дзень добры. Прашу прабачэння. Я цябе запрашаю на вечарыну Артура Вольскага, 90 гадоў з дня нараджэння. Дзякуй вялікі. І буду я там спяваць. Бачу аднаго знаёмага чалавека, даўнішняга актывіста, які гатовы зараз нам распавесці, што за вечарына будзе адбывацца ў бліжэйшы час. Зараз мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Зміцер Марчук, я. Вот наша царква Узнесення рыхтуе вечарыну, прысвечаную 90-м угодкам з дня нараджэння Артура Вольскага. Мы былі згадаваныя на ягоных вершах, у дзіцячых вершах, а пасля прыняў Хрыста Господам і стаў вершы пісаць пра Хрыста і Хрысту прысвечаныя. Ось, і прыходзьце, вот мы напісалі музыку на ягоныя вершы шмат. Ось, і ансамбль будзе «Каўчэг». Ось, і калі ласка, ось, это будзе 16 числа лістапада па вуліцы Чайковскага, 39. Зміцер Марчук, 18 гадзін. Дзякуй вялікі. Зміцер Марчук — это даўнішні сябр, актывіст палітычны, грамадскі. Адзін з тых людзей, які пачынаў гэтыя традыцыі шэсця на Дзяды. І мы вот толькі што гаварылі пра тое, што з часам Дзяды сталі, скажем так, менш удзельнікаў стала ў гэтых акцыях. Тваё меркаванне, Зміцер, чаму так здараецца? Што ты пра гэта думаеш? Ну, людзі разочароваліся, што раней, калі Зянон тут быў, флагман апазіцыі, это наш сцяг апазіцыі, 100 тысяч людзей собираў, а ну, зараз разочароваліся людзі, можа. У кім? Ці ў чым? Ну, у палітычным жыцці, што не могуць нічога, немагчыма памяняць сітуацыю на Беларусі, вот і разочароваліся. І гвалт гэта, збіццё, турмы, все гэта таксама запужванне. Ось, і ну, кіраўніцтва нашай дзяржавы, накірунак пакуль што на ўсход. Ось, это ўсход, гэта ясна, што это залатая арда, это ўсходні менталітэт. Ось, і начальство і рабы. Ось. А на Захадзе это паважаюць чалавека, правы чалавека. Вось, і поэтому вось, ад бессилия, вось, што не можам нічога павярнуць супраць этой машины тоталитарной на Беларусі. Вось. Так ёсць. Але вот сам ты удзельнічаеш. Не, так я удзельнічаю, потому что ну, я свободу люблю больше, чем ланцугі рабства. Поэтому я тут люблю Беларусь, і Бога люблю. Вот. І зараз вот яшчэ і Лёткера запрашаю на вечарыну, якая дае свабоду, у першую чаргу, духоўную свабоду ад рабства, ідалапаклонства усякага. Дзякуй, Зміцер. Ну, спадзяванне ёсць, надзея ёсць, вера ёсць. Ну, ясна, што я малюсь за то, каб Беларусь была вольная ад акупантаў, ось, ад дыктатуры, ось, хачу, каб вольная, але каб і не толькі дэмакратыю, дэмакратыя — это толькі спосаб абрання ў парламент, але не мэта, ось, это таксама не божая мадэль грамадства, а божая мадэль грамадства — тэакратычная парламенцкая рэспубліка, тэакратычная, дзе законы Бога кіруюць. Дзякуй, Вот тады добрасловно. Такая была в Израиле 300 годов. От Моисея до первого цара Саула не было цара. А цары, президенты, императоры – это грех. Это натурально грех и проклятие на народы. Дзякуй, Зміцер. Ну, это размова доўгая, не тэма гэтага нашага сёння шэсця, таму Не, ну я бачу нашу краіну тэакратычную, парламенцкую, все краіны ў свеце. Без царей, президентов, только парламентские республики чисто. Дзякуй, Зміцер. А то яны, ведаеце, это поклонение, идолопоклонство владе, вот этому институту президентскому. Вот, і дае неабмежаваныя, яны перарастаюць у дыктатараў. Дзякуй вялікі. Ну тады да спаткання на сустрэчы. На вечарыне. Да пабачэння. Ну што ж, працягваем нашу трансляцыю, працягваем шэсце да Курапатаў. Пошли, а будем. Апынуліся мы ўжо падчас нашай гаворкі на завяршэнні калоны. Тут за намі дужыя хлопцы ідуць, так што трэба рухацца наперад. Трэба рухацца наперад, глядзець, дзе ж усё ж такі ідуць, акрамя удзельнікаў акцыі, яшчэ і мінакі, з якімі мы так і не паразмаўлялі. Ну, але спадзяемся, што яшчэ знойдзем такіх людзей. Дарэчы, вот наш аператар знайшоў вельмі цікавую кампанію маладых людзей з малымі дзецьмі. І я хачу сказаць, што гэта кампанія, конечно ж, не выпадковая на гэтым шэсці. Это нашы грамадскія палітычныя актывісты, якія пабраліся шлюбам, нарадзілі дзяцей і прыйшлі на гэтую акцыю ўжо сем'ямі. Правильно я сказала? Называйцеся, калі ласка. Валентина Ероменок. Хто? З кім прыйшлі? С мужем. Вова, иди сюда. Вось. Вот наш вядомы палітычны актывіст Уладзя Яроменак. Прывітанне. Прывітанне. Былы палітвязень, удзельнік плошчы 2010, адсядзеў за гэта ў турме, шмат сцярпеў. Ну, у выніку гэтых цяжкасцяў, напэўна, замацавалася ваша каханне, так? Ну, замацавалася ваша. Пабраліся шлюбам. Расказвайце. Ну так, мы пазнаёміліся ўвогуле ў судзе. Вось. Гэта быў суд на 25 сакавіка. Вось, потым мы пабраліся пасля 2 месяцаў шлюбу, пасля знаёмства. Ну, вось, потым нам позвонили якраз на наше вянчанне і абвесцілі, што вынеслі крымінальную справу. Вось, ну, я чакала ўжо цяжарная Уладзя з Баранавічаў 3 месяцы. І вось пасля яго вызвалення ў траўні я нарадзіла дачку. Вось, гэта таксама было нелегко, тому што тады вось якраз быў пераслед усіх актывістаў перад чэмпіянатам свету па хакею. Вось, і ён быў вымушаны хавацца. Поэтому вось так было цяжкавата, але зараз усё добра, вось зараз увогуле сям'ёй вельмі шчаслівы і дачкой. Тое, што не забівае нас, робіць нас мацнейшымі, таму як бы, мы гэта ператрывалі, як бы, перажылі, нічога з намі не сталася, і дзякуй Богу, дай Бог, каб усё было ось, як зараз хаця б у нас. Дзякуй вялікі. Ну, цяпер расказвайце пра плод вашага кахання. Хто у вас? Дзяўчынка. Дзяўчынка. Як зваць? Арына. Колькі ўжо вашай Арыне? 5 месяцаў. Ну, ці ўпершыню вот на такую акцыю з малым дзіцем? Ці Так, гэта першы. Упершыню? То бок, улічваючы, што ў траўні нарадзілася, а з траўня месяца ось, напэўна, першая такая буйная акцыя. Ну, але на сённяшні дзень такая адносна буйная, таму што, ну, я не памятаю, каб на Дзяды на дазволеную акцыю столькі людзей выхадзіла. Это, конечно, ну, сумна. Але, ну, гэта рэчаіснасць сённяшняя. Вы сваёй сям'ёй чаму гэта робіце? Ну, таму што, як бы, ну, маладое пакаленне, новыя падрастаючыя дзеці павінны з дзяцінства разумець, ну, што гэта за дзень. Дзень Дзяды — гэта дзень памінання нашых загінулых продкаў, і вось гэтае шэсце да месца расстрэла масавага беларусаў у 37 гады. Гэта, як бы, ну, сакральнае месца для беларусаў. І дзеці павінны ведаць, яны павінны з дзяцінства разумець, чаму трэба туды хадзіць, чаму трэба ведаць гэта месца, чаму трэба не забываць. Я так разумею, што ваша дзіця, напэўна, будзе ведаць дакладна. Вот нават гляжу на вазок, бел, чырвона, белы. Ён это выпадкова такі ці гэта адмыслова такі вазок? Ну як, мы пабачылі яго выпадкова, але потым, калі яго ўбачылі ўжо, Ужо не маглі адмовіцца ад яго. Варыянту няма. Якой будучыні хацелі б для сваёй дачкі? Вольнай. І на Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Найлепшага. Будзьце шчаслівыя. Зараз мы перапынімся на хвілінку, перапынім нашу трансляцыю, пройдзем невялікі кавалак шляху і пасля вернемся. Для таго, каб тут наладаваць нашу тэхніку, для таго, каб яна далей працавала добра, бо ў нас яшчэ вельмі шмат часу для эфіру, далёкая дарога і мітынг, поэтому мусім перапыніцца на хвілінку для таго, каб адладзіць нашу тэхніку. Працуем далей. Пераглядзелі нашу тэхніку, памянялі зараднае прыстасаванне. І зараз будзем рухацца далей, глядзець, дзе наша калона. Мы зноў апынуліся ў хвасце за гаворкаю з удзельнікамі акцыі. Калона рушыла далёка наперад, таму памаленьку будзем ісці да галавы калоны. Бо, як правіла, галаву калоны і сустракае большая колькасць людзей, якія выходзяць на вуліцы. Бачым, што традыцыйна ў калоне нясуць крыжы, пазначаныя бел-чырвона-белымі стужкамі, на некаторых штандарах бел-чырвона-белых жоўта-блакітныя стужкі Украіны таксама. У калоне таксама бачым людзей рознага веку. І тых людзей, пра якіх мы казалі, хто распачынаў традыцыю дзядоў, і тыя, хто далучаліся наступнымі гадамі, моладзь, як толькі што мы бачылі, нават немаўляты, якія падрастаюць, засвойваючы гэту культуру з дзіцячых калысак, што называецца. Так што будзем спадзявацца, што традыцыя гэта ніколі не перапыніцца на Беларусі. Якія б часы гэта не здаралася, якія б не былі палітычныя рэжымы, народная традыцыя, яна будзе жыць. Далей таксама ідзе звужэнне, таму зараз фармуецца тры-чатыры чалавекі. Хто можа скіраваць сродкі, калі ласка, ахвяруюць на крыжы Курапаты. Усё, што зроблена Курапаты, Сярод удзельнікаў шэсця, як я ўжо казала, ёсць людзі, хто з'яўляецца на хто неабыякавыя людзі. Ёсць шмат палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, творцаў. Сярод іншых бачым у калоне вядомага паэта Славаміра Адамовіча, да якога зараз падыдзем, паспрабуем таксама з ім пагаварыць пра ягоны ўдзел у дзядах. Размаўляе актыўна са спадарняй, не будзем пакуль замінаць. Дзень добры. Славамір, Радыё Свабода. Хацелі б колькі словаў пра ваш удзел таксама ў гэтай акцыі. Ну, можа, сягаючы крыху таксама ў гісторыю. Вы, пэўна, з тых людзей, хто распачынаў гэтыя Дзяды яшчэ ад 88 года, хто бывалі ў гэтых акцыях, удзельнічалі ў іх, так? Ну так, не один раз. І гэта справа не простая, чалавечая. Ну, трэба адведваць дзядоў, продкаў сваіх. І калісьці мы ўжо забылі, калісьці это было дзяржаўным святам, калі я не памыляюся, до 96 -го года, так? Вось, ну, бачыце, цяпер святам гэта дзяржава перастала апекавацца, ну, галоўнае, што ходзім мы. Ну, Дзяды — гэта найперш прыватная справа. Ходзяць людзі на могілкі, кожны на свае, да сваіх уласных дзядоў. Але абавязкова вось такая акцыя, такое калектыўнае публічнае значэнне, ну, мусіць быць. Это, бадай, адзіная засталася сёння ў нашых падрэжымных умовах такая публічная акцыя, на якую ще даюць дазвол. Так што, всё. Славамір, вот які вы пачуцці зведваеце з таго, што, як кажуць многія, некаторыя ўдзельнікі, з кім прынамсі мы размаўлялі, што ад 88 года, ад пачатку этой традыцыі шмат што змянілася, у прыватнасці мала людзей прыходзіць. Што вы пра гэта думаеце? Якія вашы пачуцці на гэты конт? Ну, цяжка чакаць, што ў умовах рэжыму унутранай акупацыі, это не я так фармулюю, это, я ведаю, шмат хто фармулюе, і што людзі будуць так дзейнічаць актыўна, просто ёсць момант стомы, ведаеце, і гэта можна зразумець. Стамляюцца людзі. Дэпрэсія, тым больш дэпрэсія, як это не дзіўна, я чакаў на пачатку гэтага году, што мы тут, у Беларусі, уздымемся неяк, адчуем нейкі, калі можна так сказаць, энтузіазм в сувязі з падзеямі на Украіне, але, бачыце, атрымліваецца наадварот, яшчэ большая дэпрэсія. Я чую ад людзей просто, з якімі тут іду. І, ну, але ўрэшце рэшт, дэпрэсія ці не дэпрэсія, ніхто яе нам не здыме. І ўжо калі працягваць пра сённяшнія Дзяды, у мяне 1500 фрэндаў у Фейсбуку. І калі я размяшчаў там, перапошваў запрашэнне на гэтую акцыю, ведаеце, людзі многія скептычны. Ну што мы пойдзем, што мы вот, в этом няма сэнсу. Ну, а яго і не будзе. Калі не будзем удзельнічаць, калі не будзем сябе праяўляць і заяўляць. Это, ну, я тут трывіальныя рэчы банальныя гавару. Ну, Славамір, но вам асабіста што дае ну, як бы, стымул для аптымізму? Увогуле, ці маеце на гэты конт аптымізм? Ну, не пустыя, не нейкія, ведаеце, ну, як некаторыя ёсць па жыцці людзі, аптымісты. Добра ідуць справы ці дрэнна. Я, здаецца, рацыянальны аптыміст. І мне бачыцца, што сітуацыя змусіць нас актывізавацца, згрупавацца, як кажуць спартсмены, і зрабіць рывок, які нас, калі не прывядзе да перамогі, то наблізіць да перамогі адназначна. Усе гэтыя грамадскія і палітычныя працэсы, палітычна актыўныя грамадзяне, звычайныя грамадзяне, творцы перажываюць па-свойму. Вы, як творцы, як мастак, як перажываеце? Які верш свой прачыталі у гэтым кантэксце? Ну, это трэба дастаць яго з заплечніка. Ёсць у мяне адпаведныя вершы. Я зноў жа, я перажываю энергічна і зноў жа з пазітыўным энтузіязмам, аптымізмам. Вось, ну, Для мяне адназначна: ніколі нельга здавацца. Не здавайся. Якая б сітуацыя не была. Вось. Хаця ёсць і сумныя моманты ў маім аптымізме, таму што я бачу, што мае вершы, якія я пачынаў на 90-х пісаць, і там былі, верыце, элементы пра зброю, радкі, пра змаганне, яны сёння робяцца вось вачавіткі рэальнымі. І калі гэта 20 гадоў назад мои вершы былі толькі вершамі, то сёння гэта ўжо атрымліваецца адлюстраванне рэчаіснасці, разумееце. Вайна ідзе на суседняй краіне, суседніх межах. І мы дыхаем этой войной. По крайней мере, я, як паэт, я яе адчуваю. А якія радкі вот вам бы вот зараз палюцца на душу? Вашы, не вашы. Любая паэзія, вот на гэтай сітуацыі, якая зараз ёсць. Кагосьці іншага? Ну, я не ведаю. Ну, акрамя самого сябе, я так не прыгадаю. Калі Хто ласка, б яшчэ калі ласка. пісаў. Не, ну, Самого сябе. я не гатовы, я скажу, мне трэба дастаць заплечнік. То добра, то мы тады яшчэ з вамі спаткаемся ў шляху. Спадзяемся на вашу паэзію. Актуальна. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну што, будзем ісці далей. Зараз мы падышлі ўжо, мінулі агромністы гмах. Такімі усмешкамі твары гаворым. Ну так, сапраўды, як Унутрана сітуацыя сумная, конечно, напружаная. Так. Много рэчаў я не гавару на камеру, хаця яны тут прысутнічаюць. Вот, паміж намі і нашай грамадзян. Дзякуй, дзякуй. Славамір, заканчваем гаворку з Славамірам Дамовічам. Ідзем на спатканне з мінакамі, якіх тут відавочна больш. Паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, якія мінчукамі звычайнымі, якія тут жывуць у бліжэйшых дамах. Мінаем мы гмах ужо нацыянальнай бібліятэкі. Набліжаемся бліжэй да усходніх могілак, дзе будзе паварот у бок Курапатаў. Традыцыйнае шэсце, традыцыйны маршрут, які штогод вызначаюць улады. Вось бачым, на ганку крамы стаяць мінакі, зараз падыдзем з імі, паразмаўляем пра тое, што бачым, вітаем, бачым таксама грамадска-палітычных актывістаў, якія вітаюцца. Добры дзень. Журналісты прыйшлі пацікавіцца, ці ведаеце, што тут адбываецца. Зараз мы пойдзем. Калі не жадаеце размаўляць, то не трэба. Не трэба. Мы пагаворым з тым, хто хоча. Зараз пагаворым з маладым чалавекам. Добры дзень. Малады чалавек, ці вы ведаеце, што гэта такое? Шлях какой-то, не знаю. Дзяды. Дзяды. А, Што ну, такое дзяды? Чулі? Ну, знаем, что такое дзяды. На кладбище ездят обычно, да? Так, правільна. А чаму гэтыя людзі тут на кладбище, на якое, ці ведаеце? Шэсце ў Курапаты, шэсце ў Курапаты. Ці вы чулі пра Курапаты што-небудзь? Куропаты знаю. Што гэта такое? Куропаты, Куропаты. Это там похоронены жертвы сталинских репрессий, да? Так? Так. Ну, все, в общем. Знаю все, как и все. Так, а, скажыце, ну вот зараз прайшла калона, так, што вы пра гэта думаеце? Ці трэба туды ісці? Бо некаторыя людзі, Конечно, бачыце. Это же память, во-первых. Там очень много похороненной интеллигенции, которые были репрессированы, расстреляны, там, похованы, похоронены. Поэтому, конечно, надо идти, надо чтить их память. Это они ничем как бы не отличаются от тех жертв, которые во времена Великой Отечественной расстреляли. Дзякуй вялікі. Самі чаму не ўдзельнічаеце? А? Самі чаму не Я в ўдзельнічаеце? магазин сходил. Вот. Я так. А Але вы як бы маральна падтрымліваеце. Да, морально поддерживаю. Дзякую вам. Дзякую, усяго добрага. Ну вось, як бачым, не так усё дрэнна з памяццю у нашых людзей. Звычайны чалавек, які выйшаў па сваіх справах у краму, тым не менш, вельмі пазітыўна ставіцца да самой традыцыі, да таго, што памінаюць ахвяраў рэпрэсій. Не ўсе людзі адэкватна рэагуюць на тое, што адбываецца, як самі бачым. Ну, цяжка сказаць, чаму так адбываецца. Бывае так, што з-за таго, што людзі як бы недасведчаныя, яны не гатовыя нават і адрэагаваць неяк так адэкватна. Ну, будзем глядзець далей, што ў нас далей ёсць, якія ёсць мінакі, якія ёсць меркаванні, будзем імі цікавіцца. Бачым таксама, здаецца, сямейную пару, якая ідзе перад намі, будзем цікавіцца ў іх. Дзень добры. Просім прабачэння, журналісты. Хацелі пацікавіцца, ці ведаеце, што тут зараз адбываецца? Вот што за калона пайшла? Дзяды, дзяды, дзяды. Это что за дзяды? Это день умерших, поминания, там, кладбищах убирает, там, всякое. Ну, это так. Але вот гэтая калона, что она, куда она ідзе, чаму А это знамя не признают, они БНФовские не несут и говорят, как они, как на Украине, слава Украине, а тут говорят, как они говорили, Беларуси что-то слава, или как они говорили, что-то. А вы пра які сцяг кажаце? А? Вы пра які сцяг кажаце? А, о, БНФовский. Это БНФовскі? Ну, конечно, а какой же? А той, што ён быў дзяржаўны, хіба не памятаеце? Вы маеце на ўвазе бел-чырвона-белы, так? Я понимаю, что вообще их не надо было менять. Они революцию сделали, и они же раскидали. И сейчас ищут негодяя в Украине, эти сами такие. Злодей злодея летит и кричит: «Держи злодея», потому что сам такой самый. Ну разве законное правительство в России? С пушек по парламенту стреляли, захватили, передал Ельцин. Скажыце, калі ласка, вот мы зараз вернемся ўсё ж такі вот да гэтай калоны на Дзяды. Куды гэта калона ідзе, ці ведаеце? А? До кладбища, наверное, до Восточных, хрен их знает. У Курапаты. А может, Куропаты, а может, вот здесь как-то. И здесь их хватает. А куда ў Курапаты? Курапаты — это что, ці ведаеце? Это где-то в лесу кусок, где хоронили это сталинские режимы расстрелянных. Там разграбали могилы, а докажи, чьи они, сталинские или ваши, или мало людей пропадает сейчас. Ну, а што вы думаеце вот пра эту гісторыю? Сталінскія, не сталінскія, можа, і сталінскія. Так што вы пра гэта ўсё думаеце? Сталин добра не принес, конечно, но довели народ, сделал революцию. А потом душили, как могли. Што вы пра гэта думаеце? Я думаю, что подлец, сделая все, люди думали революцию делать, погибли в гражданскую войну, их обманули опять, душили, как хотели. А потом, как чуть-чуть выладилось, можно уже будет, нашли Горбачева, говорит, переворот, надо опять душить. Скажыце, калі ласка, ну вот зараз ідуць ушанаваць вот этих ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Вы самі за тое, ці пакінуць гэта і не чапаць, і не здымаць эту гісторыю? Як вы да гэта ставіцеся? Я так понимаю, что погибших своих, это ж наши деды, брат, надо помнить. Но это ж не, это подстрекательство к Майдану, к украинскому, больше ничего. Ну что, не так, что ли? Ну, у кожнага сваё меркаванне. Я так не. Нет, если они собираются команду с лозунгами, с некими, несут БНФовское знамя, а потом снизу украинское. Але Дзяды ідуць яшчэ калі пра Украіну не ўзгадвалі. На Дзяды ходзяць ужо больш за 20 гадоў. Да, но тут я гляжу, знамя украинское снизу и несут. То бок вы супраць таго, каб на Дзяды ішлі са знаменем, так? Нет, кто со знаменем на Деды идет? На Деды идут, рюмку, закуску, садятся кругом могилы, каждый прохожий подходит, его угощают, приглашают, а они сидеть, запротить водку. Ну, сами подстрекатели, и я же говорю, злодей за злодеем бежите, говорит, держи вора. Дзякуй вам вялікі, дзякуй вам вялікі. Усяго вам добрага, да Это мое пабачэння. мнение, Так. ваше, не знаю, это ваше тоже такое. Так, дзякуй вялікі. Вам Дзякуй. нельзя сказать. Пакуль мы доўга размаўлялі з нашым інтэрв'юерам, калона рушыла наперад шмат. Будзем зараз даганяць яе памаленьку. Ну, як бачым, меркаванне складанае. Тут цяжка вызначыць, што ўрэшце чалавек, якая ягоная пазіцыя. Ну, хутчэй за ўсё, што гэта і ёсць пазіцыя. Не будзем яе аналізаваць зараз і разбіраць. Будзем цікавіцца меркаваннямі іншых людзей. Што думаюць людзі, іншыя мінакі, пра тое, што зараз адбываецца. Ёсць і ахвотныя аддаць інтэрв'ю, але не маем зараз спыняцца, маем даганяць калону. Маем даганяць калону. Маем даганяць калону і таксама зараз, пакуль калона крыху прыцішыла ход, таксама спынім яшчэ мінакоў, якіх мы тут бачым. Паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, што яны ведаюць, што думаюць на нейкую тэму. Бачым тут на ўскрайку жанчыны з кветкамі. Падыдзем да яе, паразмаўляем. Добры дзень. Просім прабачэння, журналісткі хацелі пацікавіцца. Мяне ж тут уже. Ну, пока доедут до вас, так два слова, калі можна, скажите для нас. А, уже приехали. Ну, то прабачце. Не атрымалася інтэрв'ю. Будзем шукаць іншых людзей, хто не спяшаецца. Ну, вот і бачым такіх, якія стаяць на ўскрайку, не далучаюцца да калоны, але уважліва сочаць за тым, што адбываецца. Добры дзень. Просім прабачэння, журналісты. Хацелі пацікавіцца вашым меркаваннем. Бачым, што сочыце уважліва за калонай, ці ведаеце, што за Нет, калона? миленькая, мы идем в церковь, из церкви в церковь. Але гэта дзяды якраз Знали, но у нас другая тема. Таксама не атрымалася інтэрв'ю. Ну, вот так. Пакуль што, вот, пэўна, таму у нас і невялікая калона, што людзі не толькі не далучаюцца, но не маюць меркавання на гэты конт. Чаму? Это таксама іншае пытанне і доўгая гаворка. Там был костел католицкий. Они хотели показать. Бачым яшчэ аднаго мінака. Дзень добры. Скажыце, калі ласка, ці вы удзельнічаеце ў гэтым шэсці, ці вы так прагульваецеся? Удзельнічаем. Удзельнічаеце ў шэсці? А вас удивляет, что иду по тротуару? Не, абсалютна. Проста цяжка вызначыць, хто прагульваецца, хто ўдзельнічае ў шэсці, таму цікавімся. Вы ці часта ўдзельнічаеце, ці першы раз, ці не першы? Чаму? Не першы. Ну, я лічу, што пры любым раскладзе палітычных сіл, калі не будзе апазіцыі, я гэта разглядаю як апазіцыйнае мерапрыемства і агульначалавечае, гуманітарнае, то пры змене ўлады, пры сыходзе Лукашэнкі, мірнага развіцця падзей не будзе. Вот это самое страшное. А мне не хотелось, каб на Беларусі пролилася просто 3-4 гады кроў. Гэта будзе непазбежна, калі не будзе палітычнага жыцця ў краіне. А на сённяшні дзень палітычнае жыццё адсутнічае. Па вялікаму рахунку. Што можна зрабіць, каб яно было больш актыўнае, больш жывое? Вот мы зараз ідзем. Захоўваць спакой, захоўваць сваю годнасць, ну і весці, як это не банально будет сказано, работу поеду. Іншага шляху няма. І ведаць, што ў геапалітычным плане лёс Беларусі залежыць ад двух гульцоў: Злучаных Штатаў і Расіі. Ну і крышку ад Еўропы. А мы павінны арыентавацца, безумоўна, на Еўропу разам з Расіяй. Кажыце, будзь ласка, вот зараз мы ідзём і бачым, што не вельмі не толькі актыўна ўдзельнічаюць, але не вельмі ахвотна нават размаўляюць на тэму вот гэтай акцыі сённяшняй. Ці магчыма гэта неяк змяніць грамадскую думку? Не рабіце з гэтага глубокіх высноў. Якраз вот тое, што мала народу, сведчыць пра тое, што беларусы даволі адэкватна ацэньваюць сітуацыю. Тут некалькі соцень, а па маіх рахунках так, каля 3 мільёнаў ужо незадаволены сістэмай. Так што гэта ні пра што не сведчыць. Ну хацелася б, ну 2000, што было б весялей, крыху было б, можа, даже прыемней. Усё роўна развязка будзе. Але вот развязка павінна быць мірнай. Лукашэнка, на вялікі жаль, гэтага не разумее, яго бліжэйшае атачэнне, і ў гэтым іх трагедыя. Не драма, а ўжо трагедыя. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам вялікі. Ну вось бачым і такое меркаванне, таксама вельмі нестандартнае. Што дае аптымізм і нам таксама у нашай далейшай працы. І будзем таксама далей рухацца на пачатак калоны, паколькі ніяк мы не можам з нашым аператарам яе дагнаць. Увесь час застаемся на завяршэнне, размаўляем з людзьмі, зацішваем хаду. Канешне, тут вельмі шмат цікавых асобаў, шмат грамадскіх дзеячаў і палітычных дзеячаў, і проста небыякавых людзей, якія думаюць, чым меркаваннем можна зацікавіцца, чым меркаванне можа быць цікавым. Таму мы будзем размаўляць з гэтымі людзьмі, слухаць іхнія меркаванні. Ну, але зараз бачым на ўскрайку каля бліж жылых дамоў мінакі, якія проста спыніліся і пільна сочаць за тым, што адбываецца. Вот паразмаўляем з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Што яны пра гэта думаюць, чаму не далучаюцца, пацікавімся меркаваннем людзей. Беларуси почему кричат «Слава Украине»? Ну, народу, я Бачым, понимаю, но не к месту, прогуливаются. по-моему, сейчас Украина. Какая слава героям, когда столько Люди народу сталага там веку. погибло? Вот я, не знаю, в моем понятии. Ну, там кричите, но тут мы белорусы, давайте свое будем отстаивать, правильно? Ну, это я не знаю, может, ну, мое такое мнение. Но это Украина, это боль нашего народа. И тут слава героям Украины. Какие сейчас на Украине герои? Которые убивают своих, что ли? Ой, извините. Ой. Ну, бачым і такое меркаванне. Колькі людзей, столькі меркаванняў, як кажуць. Будзем цікавіцца, што думаюць іншыя людзі. Як я кажу, у калоне шмат грамадска актыўных людзей і палітыкаў. І вот сярод іншых бачым тут хрысціянскага дэмакрата Паўла Севярынца. Толькі што я бачыла ў калоне. Хацелася б таксама яго на меркаванне пачуць. Наконт акцыі хады. Беларусь! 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 Бачым Паўла Севярынца. Павел, дзень добры, Радыё Свабода. Спаткаліся з вамі нарэшце. Хацелі таксама ваша меркаванне пачуць адносна вот этой акцыі. Зараз вот мы размаўляем з мінакамі, якія некаторыя выказваюць незадавальненне, што на Дзяды, хрысціянскае свята, на дзень памяці вышываецца сімволіка. У тым ліку украінскія сцягі, беларускія. Што вы пра гэта скажаце? Дзяды – гэта акцыя памяці, гэта акцыя нацыянальнай свядомасці, гэта рэчы, на якіх трымаецца нацыя. Калі зараз нашы суседзі і наш братні народ украінскі перажывае такі цяжкі час, то гэта азнака салідарнасці. Вось, ну а ўрэшце рэшт, зараз вось людзі пабылі ў царкве, ў касцёле, ў малітоўным доме, далучаюцца да шэсця, людзей робіцца ўсё болей. Спадзяюся, што ў Курапатах будзе шматлюдна, багата моладзі. Я думаю, што дакуль ёсць людзі, якія ушаноўваюць памяць продкаў, якія трымаюцца гісторыі, датуль жыве Беларусь. Для вас асабіста гэта які удзел? Вы як грамадзянін, як палітык, ці, ну, я думаю, што вы даўно ўдзельнічаеце ў этой акцыі, правильно? Удзельнічаю даўно, з 95-го года. Але ведаеце, тады таксама вось было, я быў студэнт першага курса і прыйшоў на акцыю «Дзяды», там было каля 300 чалавек, хаця і Пазняк, і Быкаў, і знакамітыя людзі там просто былі. Было небагата людзей. Але ўжо праз паўгады, вясной 96, выбухнулі шматтысячныя акцыі. Таму галоўнае, каб была вось гэтая акцыя, галоўнае, каб была гэтая памяць, каб яна заставалася. Часам не так істотна, колькі там людзей. Дзе двое ці трое збяруцца ў імя Божае, там і Гасподзь сярод іх. То бок, асабліва песімістычных настрояў вы не перажываеце? Не, абсолютно не. Не, это все-таки светлое свята, таму што дзяды сыходзяць у неба. Тыя людзі, якіх мы паважаем, тыя людзі, чыімі пераемнікамі мы сябе лічым, яны сыходзяць у неба, і гэта светла. Мы пакуль на зямлі і стараемся зрабіць тое, што можам дзеля і добра, і праўды, і справядлівасці дзеля Беларусі. Вось. Ну, наколькі атрымаецца, будзе бачна, але гэты шлях не ўніз, гэты шлях угару. Дзякуй вялікі, дзякуй. Павел Севярынец, сябра кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ, грамадска-палітычны актывіст, вязень палітычны, які таксама неаднойчы меў зняволенні, адбываў пакаранні такія. Зараз бачым па дарозе такі міні-рынак, дзе людзі гандлююць садавінай, гароднінай, таксама глядзяць на тое, што адбываецца. Паспрабуем празмаўляць з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Дзень добры, даруйце, калі ласачка, можа, два словы скажаце, што это такое, ці ведаеце? Што Ну, адбываецца? это мне, наверное, кажется. Может, я ошибаюсь. Это, наверное, ну, Чернобыльский шлях. Идут на этот самый, как он называется, Чернобыльский шлях туда, Куропаты, наверное. Так, Куропаты. Что такое Куропаты? Куропаты — это запоминальное событие тогда, когда-то в каком-то прошлом веке это было событие, не повторяли историю. Ну, я не знаю, как... Сталинские репрессии. Ну да, типа того, да. Чулі пра гэта? Да. Што думаеце пра гэта, вот пра гэту калону? Ці трэба ісці, ці трэба шанаваць? Ну, это все это понятно, это общение, это все понятно. Чтобы такого больше не повторялось. Чтобы был мир и стабильность, уверен, завтра. Дзякуй вялікі, дзякуй вам, усяго добрага. Ну вось бачыце, і такое меркаванне ёсць, калі людзі не дужа пэўныя, што насамрэч адбываецца, как калона, куды, дзе, аднак мысленне грамадскіх людзей, мысленне такое, што не мусім забываць гісторыю, не мусім забываць. свае карані. Нават калі людзі не прымаюць удзел. Пэўна, усё ж такі трэба ў нейкім сэнсе пагадзіцца з нашымі палітыкамі, якія не выказваюць песімізм з таго, што прыйшло не шмат людзей. Мы на хвіліначку перапынімся, каб ізноў даладаваць нашу тэхніку і далей працягнем наш шлях і працягнем нашу трансляцыю. Дзякуй Богу, што вот так вот адбываецца. І шэсце праходзіць так вельмі, вельмі добра. Настрой добры. Я прайшоўся па калоне толькі што, літаральна вот паглядзеў, што, ну, так, перакінуўся словамі з рознымі людзьмі. Усё вельмі так, вельмі добра, гэта цешыць. Ну, выглядае, што без эксцэсаў. Адзінае, вот мы атрымалі інфармацыю, што Сяржук Бохан быў затрыманы ў метро. Ну так, занадта пільны міліцыянт прычапіўся да значка Пагоні, відаць, на белы шалік, але адпусцілі ўрэшце. Але вось тут па маршруце эксцэсаў не назіраецца. Ну, па-першае, ведаеце, ну, тут на маршруце, тут ёсць выступ. Дзякую вам, журналісты. Вы здымаеце. Вы гэта фіксуеце. Па-другое, разумееце, я бы, не знаю, может, мне это у Куропатах сказать, я вот с часом гляжу вот на этих вот служек, занадта таких, знаете, вот, режиму. И узгадываю свою службу в советском войску. Я двухгодичник офицером служу тут, на Беларуси, да. Я помню, какие здешевшие офицеры приходили с Дальво, с Обво, да, это, да, казали, что в рай потрапили, все, да. Вот эти служки, которые рвутся так вот, да, каб яны не, яны маладзейшае пакаленне, яны не ведаюць, што это такое, да, вот, хай яны спытаюць у старэйшых, чым это іх пагражае. Вот крымчакі некаторыя таксама думаюць, а цяпер паехалі тут на Калыму, у сонечны Магадан і гэтак далей. Таму я магу так сказаць, розныя людзі ёсць і ў пагонах, і без пагонаў. Я кажу пра агульную тэндэнцыю. Агульная тэндэнцыя такая, што наша нацыя мае моладзь, якая выявіла сваё жаданне вярнуцца да беларускай мовы, да беларускай культуры. Каштоўнасць, незалежнасць Беларусі, это каштоўнасць, ёсць, якая не падлягае сумневу. Вот это, что есть, вот это вельмі цешыць. А астатнія там адзінкавыя выпадкі, это уже выдаткі, скажем так, працэсу. Добра, дзякуй вялікі. Ну, будзем рушыць далей. Дзякуй. Илья, добрый день. Алесь, подойдешь, пожалуйста. Вот один из активистов демократичного руху Илья Добротвор часто опинається за кратами, ну вось сёння на акцыі. Як вам вось першае ўражанне, як па збору народу, па самым шэсці? Ну, на жаль, што людзей не шмат, людзі неяк і надвор'е халоднае, свае справы неяк забываюцца. Аб тым, што ўсё-такі у нашай дзяржаве ёсць толькі на год тры магчымасці афіцыйныя паказаць, што кто-то нехта супраць. Бо в астатнія дні ніхто дазвол амаль што ніколі не атрымаў ні на правядзенне ніякіх шэсцій ці акцый. І потым я лічу, што дзяды ўсё-такі трэба, акрамя сваіх могілак, звычайна, каб не было паўтора, парухацца ў Курапатах. Як, наколькі мне дазваляе 29-е, я кожнае 29-е там, но дзяды раз в год можна знайсці час. Хаця бы раз в год. Чаму народ так не вельмі актыўна падтрымлівае? Таму што няма Магчымасці пра гэта даведацца з афіцыйных СМІ, ці слабая можа даходзіць інфармацыя ад палітычнай партыі дэмакратычнай. Ну, гэта, ну, палітычным дэмакратычным партыям у нас, на жаль, не даюць магчымасці неяк весці некую дзейнасць. Бо няма ні білбордаў з рэкламай партыі, як на Украіне, прыкладна, ні в іншых еўрапейскіх краінах. Няма, ну, людзі ведаюць, што нешта ж чулі пра БНФ. І всё, а про астатніх они амаль што не ведаюць. Вось. А па-другое, некае разочараванне ідзе в асноўным у людзей, бо людзі нічого добрага ўжо не чакаюць. Яны не любяць ні апазіцыю, ні ўладу, в асноўным. Стаміліся і ад тых, і ад тых, скажем. Так, стаміліся ад тых, але яны не бачаць, ну, выбачайце, столькі месяцаў не могуць дамовіцца, каб адзінага кандыдата выставіць. Гэта кажацца, а як вы будзеце кіраваць? Шмат хто людзі, звычайных людзей такое пытанне задаць. А як вы будзеце кіраваць, калі вы паміж сабой не можаце дамовіцца проста, хто из вас пойдзе? Причем, что вы сами кажаце, что выборов няма, выборов, ну, это все ведают. А все с такими эмоциями, с таким идут, быццам бы выборы есть. И они вот вырашаюць, ну, барацьбу вядуць паміж сабой. Добра, Ілля, дзякуй вялікі, будзем даганяць працэсію. В прынцыпе, што дэмакратычных актывістаў, такіх вось кіраўнік, на ўзроўні кіраўнікоў, не шмат. Магчыма, таму, што, вось, як сказаў Ілля Дабратвор, што ёсць пэўнае непаразуменне у самім дэмакратычным асяродку, што лідары апазіцыі не заўсёды могуць дамовіцца пра нейкія прынцыповыя моманты. І вось фактычна мы бачылі толькі аднаго з кіраўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталя Рымашэўскага, Павел Севярынец тут таксама, само сабой, кіраўніцтва КХП БНФ, а вось што да астатніх, то асабліва мы і не бачым. Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Героям слава! Героям слава! Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Стоп. Сталин дал приказ, что никаких не отвечать ни на какие провокации. Был аккумулятор плохим. Покажет. Чемодан. Там дали. Да, я перегрузил. Да, есть. Я прыйшоў таму, што з гэтага шэсця некалі пачынаўся вызвольны рух Беларусі. І Праўду і волю не пашкадуем. Копіць цярпець, Балтым Вольнай навек, копіць. Ну, вось бачым яшчэ адзін харчовы кірмаш гэтымі днямі у выходныя практычна у кожным раёне Менска ідзе распродаж сельскагаспадарчай прадукцыі, відаць, па сабекошце, па зніжаных цэнах. Ну, але небагата нешта пакупнікоў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Мы зноў у эфіры. Выбачаемся за тэхнічныя цяжкасці, складанасці, працэс новы для нас таксама. І часта не ад нашай волі залежыць тое, што раз-пораз перарываецца трансляцыя. Зараз паспрабуем знайсці яшчэ кагосьці з вядомых людзей. Вось бачым, ідзе Артур Фінкевіч, былы палітзняволены. Паспрабуем запытаць у яго некалькі пытанняў. Артур, добры дзень, Радыё Свабода. Літаральна пару пытанняў. Вось, ну, як вы можаце ацаніць сённяшнюю акцыю? Вось ужо хутка прыйдзем да Курапатаў па масавасці, па актыўнасці людзей. Калі гаварыць пра масавасць, то ў гэтым годзе Дзяды, напэўна, менш колькасныя, чым у мінулым годзе. Але наша задача, не гледзячы ні на што, выходзіць як мінімум тры разы на год і паказваць грамадству тое, што мы ёсць, і нейкі вырашальны момант гэта самае грамадства выйдзе. Будзем спадзявацца, што гэтым вырашальным момантам будзе будучая прэзідэнцкая кампанія і канкрэтна дата прэзідэнцкіх выбараў 2015 года. Ну вот, калі можаце паглядзець так на зрэз прысутных, то фактычна вот людзі сталага ўзросту, так, індывідуальным парадку і мінімум прадстаўнікоў палітычных партый, руху. Чаму вось такі? Ну, я, ну, магу заўважыць проста па сабе і па тым, што я бачу сярод маіх знаёмых, сяброў, паплечнікаў, што нават тыя людзі, которые з года ў год ходзяць, то з кожным годам іх становіцца ўсё менш. І гэта сапраўды так. У кожнага там нейкія свае справы. Нейкая праца там ці яшчэ штосьці, кожны спрабуе прыдумаць нешта, каб не прыйсці. Вось. Ну, такая вот сітуацыя на фоне всеагульнай апатыі. Вось. Таму тут, ну, я лічу, што гэта нічога дзіўнага в этом няма. І наша задача проста працягваць рабіць тое, што мы робім. Можа быць, трэба рабіць гэта лепш. Можа, тады і вынік будзе. Ну, мы спробуем пагаварыць з мінакамі, з людзьмі, якія проста назіраюць, як кажуць, зевакі. Ну, не заўсёды ўдалыя, людзі проста ці разварочваюцца, ці палохаюцца. Гэта такая усеагульная сапраўды, што вся апатыя. Вельмі напалохала украінская сітуацыя ва Украіне. Людзі баяцца вайны. Для людзей стала вельмі шмат такіх ярлыкоў, напрыклад, слова «бандеравец», альбо калі ты кажаш, што ты выступаеш за еўраінтэграцыю Беларусі. Ну, гэта вельмі палохае людзей, таму што яны глядзяць расійскія каналы, яны расійскай інфармацыйнай прасторы, і яны, я скажу, што на дзве трэціны падзяляюць тое меркаванне, которое ёсць на расійскіх тэлеканалах. На вялікі жаль, гэта так. І з гэтым мы не можам нічога зрабіць, бо нашы інфармацыйныя магчымасці незалежных СМІ, апазіцыйных арганізацый, партый, ну, вельмі слабыя на гэтым фоне. Добра, Артур, дзякуй вялікі вам. Добра. Ненавидят эту Беларусь. Так ненавидят. Да нас далучаецца Аляксей Лапіцкі, актывіст Жодзіна. Вось Аляксей зараз раскажа пра сваё ўражанне кантактавання з, скажам так, качкамі, хлопцамі, якія нас суправаджаюць, калону суправаджаюць. Гэта, ну, людзі ў цывільным, іх лёгка адрозніць па фактуры. Яны нібыта забяспечваюць вот бяспеку сённяшняй імпрэзы. Аляксей, калі ласка, вот вы кажаце, што пагаварылі з імі, якія ў вас уражанні ад гэтай размовы? Ну, спачатку выглядалі хлопцы вельмі такія спартовыя, такія здаровыя. Бачна, што харчуюцца добра, займаюцца, трэніруюцца. Ну, ідуць разам з усімі ў калоне ззаду. Ну, несколькими словами перекинуться захотел по-доброму. И они адразу сказали мне: «Заткнись», и матом. Я кажу: «А что вы ругаетесь?» «А кто ругаетесь?» Адразу. И тут же мне как бы: «Молчи, а то от тебя воняет». То бок абсалютна неадэкватны падыход. Абсалютна неадэкватныя адносіны. І я так разумею, ну так, яно бачна, што гэтыя людзі нас ідуць, захоўваюць масавае мерапрыемства. Ім за гэта, верагодна, і ідзе пэўная аплата арганізатараў по заканадаўству. Але гэтыя людзі адносяцца варожа да тых, хто прымае удзел у гэтым мерапрыемстве і нават правакуюць сітуацыю. Вот гэта, я лічу, недапушчальна, і міліцыя, калі яна камандзіруе сваіх перапранутых супрацоўнікаў для вядзення службы і ахоўвання мерапрыемства, яна павінна інструктаваць іх належным чынам, каб такога не было. А у выпадку фіксацыі такіх абставін яна павінна прымаць адпаведныя арганізацыйныя меры і дысцыплінарна наказваць дадзеных супрацоўнікаў. То, в прынцыпе, склалася ўражанне ў вас, што яны з большай ахвотай нейкай выконвалі свае непасрэдныя функцыі, калі б нават акцыя была не санкцыянаваная, вот, на разгоне і так далей. Ну так, их для этого, мабыць, і арыштавалі. Яны для этого тренируются. Хотя мне падалося, что вот ідзе 3-4 человека сзади, они прикрывают как бы тылы калоне, і ў выпадку нейкіх правакацый яны добрая как бы дапамога, тут же фіксацыя парушэнняў. А вельмі непрыемна было ўражанне і сапсаваны настрой цалкам. Потому что побач ідуць бабулькі, маладыя сем'і з дзецьмі, спяваюць, указваюць лозунгі. І тут такое жорсткія адказы, такая неадэкватнасць. Такое ўражанне, што ўсё, што вось зараз адбываецца, успаміны пра продкаў, калі мы выказваем памяць о продках, ідзем як бы у Курапаты, гэта для іх чужое. Вось такое ўражанне склалася. Першы раз маленькі кантакт невялічкі і адпаведныя вынікі. Тут, напэўна, больш лагічна, чым алагічна. Не першы раз сутыкаемся з гэтымі людзьмі, таму я хацеў як бы па сваёй пэўнай па аптымізму і наіўнасці, верагодна, пабачыць нейкую адэкватную рэакцыю, добразычлівую рэакцыю, потому что час мяняецца, абставіны мяняюцца, нават вялікае палітычнае кіраўніцтва пачынае мяняць фразеалогію. Не назіраецца перамены. Добра, Аляксей, дзякуй вялікі. Дзякуй. Гэта быў Аляксей Лапіцкі, актывіст дэмакратычнага руху Жодзіна. Нашым чытачам і слухачам, напэўна, ён памятны тым, што Янка Лапіцкі, ягоны сын, вучыўся адзін на ўвесь горад у беларускамоўнай школе. Зараз ён ужо навучаецца ў ВНУ ў Польшчы. О. Мы працягваем нашу трансляцыю. Зараз рушым па вуліцы Карбышава і падыходзім да скрыжавання з Лагойскім трактам. Ужо досыць блізка да Курапатаў, адносна блізка таго маршруту, які ўжо пройдзены. І зараз паспрабуем яшчэ узяць некалькі каментароў адносна сённяшняй падзеі, сённяшняга мерапрыемства. Ідзе ў Ютубе таксама, і пішуць пытанні гледачы нашы, таксама просяць задаць іх удзельнікам акцыі, удзельнікам шэсця. Напэўна, будзе пытанне да арганізатараў. Вось адзін з гледачоў запытвае, чаму няма пагоні наперадзе калоны. Напэўна, трэба гэта даведацца ад саміх арганізатараў. Ці можна вас літаральна ад манітору, вось зараз гледачы запытваюць, закідваюць пытанне, чаму няма пагоні наперадзе калоны. Значит, ведаеце чаму? Зараз я вам хочу сказаць. Таму што сёння мы ідзем пад гістарычным нацыянальным сцягам наш Хрыста, разумееце? І вот тут сімвалізуе кроў Хрыста на белай плашчаніцы. Это сімвал тых ахвяраў, якія забіты, невінныя, ляжаць у Курапатах, у Лошыцах, шматлікіх гомельскіх Курапатах, это сама чэрвеньскіх, магілёўскіх і так далей, па ўсей нашай краіне. Поэтому мы ідзем под гэтым святым сцягам. Дарэчы, я хочу сказаць, адзіная нацыя у свеце, якая мае такі сцяг. Вы паглядзіце спалучэнне колераў. Бел, чырвоны, сцяг Ісуса Хрыста. І ён з'яўляецца нашым гістарычным нацыянальным сцягам і будзе зноў дзяржаўным. Вось у чым. Мы просто павінны быць прадстаўлены прыярытэт. І я хочу яшчэ сказаць, што сёння таксама вы бачыце украінскія сцягі. Это солидарность с нашими братами-украинцами. Яны таксама потерпели и терпят зараз от этой сатанинской российской улады. Голодоморы, 6 миллионов украинцев, 2 миллиона белорусов забито российским НКВД. Мы, браты, сапраўды, і ў горы, і ў радасці, і вот такая ситуация. Таму мы выказваем солидарность с Украиной, яна пераможа расійскі імперыялізм, а перамога Украіны ёсць перамога Беларусі. Перамога Беларусі ёсць перамога Украіны. Мы браты. Ну, наколькі я ведаю, для вас это асабістая таксама трагедыя, таму што вашы сям'і таксама рэпрэсаваныя. Так, у меня, ведаеце, значит, у меня моей бабули по батьку родный брат, забитый в 1934 годзе в Казахстане только за то, что ён меў коровку, меў хутар, ён быў працавітым чалавекам. Вось, моя мама 5 годзікаў, і мой дядька Костя, якога потом Сталін паклаў за Беластокам, кінуўшы ў лабавыя атакі на дывізіі СС нямецкія. Яму было 7 годзікаў, 1930 год. Пришли вызволители от Добробыта и забрали и коника, и коровку, и свинку. Побурили гумны и хотели выслать, як выслали суседнюю семью 11 человек у ГУЛАГ. Яны адтуль не вярнуліся. Ну, якраз у маёй бабулі Марыі памёр муж, і старшыня сельсовета сказаў: «Куды ж вы яе высылаеце, калі у яе тут вот памёр это самое муж и маленькие детки?» И еще раз подписываю, 5 и 7 годиков. Так что гэта моя семья прошла, это все на моих. И калі кожны беларус успомніць свой род і загляне ў гэты род, то ён знойдзе, што кожную сям'ю беларускую, літвінскую, кажу, закранула гэта беда. 2 мільёна беларусаў знішчана НКВД і 3 мільёны яшчэ немцы знішчаны. Яны в одной. Что не гестапо, что НКВД, все в одной это самое. Добра, спадар Алесь, дзякую. Вам, напэўна, там трэба кіраваць зараз працэсам, да? Добра, дзякуй вялікі вам. Гэта быў Алесь Чахольскі, адзін з кіраўнікоў кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ і, ну, скажем так, адзін з мадэратараў сённяшняй імпрэзы, ён кіруе калонай. Зараз пайшоў якраз выконваць свае абавязкі. Набліжаемся да Лагойскага тракту і будзем неяк арыентавацца, куды далей рухацца. Стяг, Я веру, я Зараз пераходзіць калона Лагойскі тракт. Дапамагаюць супрацоўнікі ДАІ, спынілі рух. І вось будзем спадзявацца, што за адзін раз усе пяройдуць гэтую дарогу. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Две! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Героям слава! Героям слава! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Ну, вось перайсці за адзін раз не ўдалося дарогу. Зараз калона разбіта на тры часткі. Вот галава, пасярэдзіне на выспачцы засталіся і шмат людзей яшчэ на тым баку Лагойскага тракта. На тым так. Скажыце, калі ласка, ну, раз вы так у адзіноце засталіся, як вам сённяшняе мерапрыемства, наколькі падрыхтаваны? Уражана, конечно, что люди приходят, и молодых шмат, поэтому мне все верно. То бок вы стараецеся па магчымасці кожны год, да? Конечно, конечно. У меня дзяды по бацькавай линии были репрессованы, так что мой должен тут быть. А вы самі адкуль? Я из Минска. И ваши вот А вообще-то я из другого города. Училась в Питере. Жила в голодном крае, по Волжье в России. Утекла оттуда. Из Москвы на фарш возила, такой голодный край был тот. Ну вот, мои бацькі тут. Дочка сказала, что ты там робишь? Езжай домой. Я приехала. У меня закрытая специальность, поэтому я тут уладкавалась. А сваякі былі рэпрэсаваныя ў Беларусі? Так. В Витебску. І ведаеце, дзе пахаваныя? Не ведаю. А за што рэпрэсавалі? Дед не сдал нейкі мяшок быццам бы мякіны нейкай. В общем, ерунда всякая. Тады ці вораг, ці яшчэ што-нибудь, вы ж ведаеце. То бок за дробязь такую фактычна знішчылі. Так. Я ведаю, чалавек хадзіў на зараз ён хворы. Румаров, прозвище его. Ну, его вообще по 11 человек у роду было, репрессовали забиты. А з вёскі, так вообще там 70 человек было. Так что, такая справа. Ясна. Чаму вот 25 гадоў ужо фактычна адзначаецца ў такім фармаце Дзяды, а ўлады так і не павярнуліся тварам да людзей? Не прызнаюць. Так у нас та же самая улада. Что вы хотите? Бо сутнасна мала што змянілася. Ну, конечно, ничего не изменилось. Я топчет всю правду, все. Ничего нема хорошего, доброго. Зразумела. Можа, вы назавяцеся, як вас завуць? А что это за? Вы что? Радио Свобода? Тишурова прозвище. А, завуць? Добра, дзякую вам. Ну вось пакуль калона прыпынілася, чакаем, пакуль падыдуць усе астатнія, бо Лагойскі тракт не проста аказалася перайсці, і зараз вось уз'ядноўваюцца удзельнікі шэсця. Ну, вось акурат 2,5 гадзіны працягваецца шэсце. Цешыць, што колькасць удзельнікаў менш не становіцца, то бок па дарозе, ну, так скажем, не адвальваюцца людзі, стараюцца ісці до конца. Бачым, што ёсць сем'і з малымі дзецьмі, і вось яны таксама рашуча настроены дайсці да Курапатаў. Вось. Спробуем наперад. Может быть, это сарказм. Ну, вось мы бачым панораму фронту, скажам так, калоны. Тут і сцягі бел-чырвона-белыя нацыянальныя, і украінскія ёсць таксама. Сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. «Ушануйма ахвяраў Курапатаў», гэта расцяжкі, лозунгі. «Абаронім Беларусь ад расійскага імперыялізму». Ну, вось тое, што ёсць сапраўды надзённым, і тое, што хвалюе сучаснае беларускае грамадства. Ну, на жаль, толькі, напэўна, можна дакладзіць дэмакратычную яго частку, бо на дзяржаўным узроўні ніяк не адзначаецца гэта памінальная дата, скажам так. Што і канстатуюць, дарэчы, удзельнікі шэсця, што за чвэрць стагоддзя нічога істотна не змянілася. Дзяржава ніяк не паварочваецца да праблемы ўшанавання памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсій і працягвае ігнараваць, рабіць выгляд, што ўсё ў парадку і ўсё, што трэба, яна шануе, пра ўсё памятае. Зараз мы ідзём па вуліцы Гамарніка да скрыжавання з вуліцы Мірашнічэнкі, і тады ўжо калона паверне направа, непасрэдна да ўрочышча Курапаты. До нас. Мы тут раз защищаем дом. Так раз. А, ну, рассказывай. У калоне чуюцца патрыятычныя спевы. Ну, вось як чуем, раз пораз выкрыкваюцца лозунгі «Жыве Беларусь», зноў жа у знак салідарнасці з Украінай, «Слава Украіне», «Героям слава». Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Пару хвілін замена акумулятара. Загадзя мусім папярэдзіць, што праз некалькі хвілінаў будзе зноў тэхнічная паўза, трэба памяняць элементы сілкавання, каб працягнуць праз некаторы час нашу трансляцыю. Ну а пакуль без эксцэсаў, наперадзе ідуць хлопцы, якія фармальна павінны ахоўваць эту калону. Ну, фактычна па ўсім перыметры яны ідуць, ззаду, сперадзе, па баках. Вот зараз мы яшчэ, да, удакладнім колькасць удзельнікаў прыблізна вось, ад арганізатараў. На ваш погляд, сколько? Я лічу, что это самое, здесь, скажем так, с 1000 человек есть. Это Так, рэальная лічба, таму што, бачыце, калі паставіць па чалавека 4 ў шэраг, то ён бы быў бы там. Але людзі не кампануюцца, і па 10 чалавек ідзе ў шэраг. Вот проста арыфметыка, ну, дзесьці, скажам так, я лічу, што тысячу. Ну, за лікам, што па дарозе хтось Далучаюцца паступова і пастаянна людзі далучаюцца, асабліва людзі больш сталага ўзросту, таму што ўжо цяжка. Вы ж бачыце, што ідзе ў асноўным это самае сярэдні ўзрост і моладзь. А, ну, ужо людзі сталага ўзросту проста пад'язджаюць і далучаюцца, звычайна, на там перадапошніх, апошніх так крокаў, да, это самое. Вот такая ситуация. Поэтому разлічваю, што будзе шмат людзей яшчэ там. Я падкрэслю, і змяніўся фармат, скажам так, мы, бачыце, хутчэй ідзем, таму што ідзе та сама моладзь, сярэдні ўзрост. Добра, дзякуй вялікі. Зараз мы перарвемся на некалькі хвілінаў. Патрабуе тэхнічная аказія, што называецца. Дзякуй. Пазваніце зараз Юлі, спытайце, ці ўсё нармальна, ці пайшоў сігнал, бо мы мянялі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Это там с российскими номерами машина, да, здымалі. Так тут мы трошачку іх павесялілі. Трэба было зняць іх. Тут, ну, я так падказваю журналістам. Рэакцыю цікава было, што нават міліцыя засмяялася. Але адразу. Працягваем нашу трансляцыю. Калона набліжаецца ўжо на дарогу, якая будзе выводзіць непасрэдна на ўрочышча. Сапраўды, яна чым бліжэй даходзім да Курапатаў, тым калона, калі не большая, то прынамсі не меншая. Таму што сапраўды людзі далучаюцца па дарозе і не дужа адыходзяць тыя, хто распачыналі шлях, тыя ідуць далей. І вот мне зараз цікава было пагаварыць з маладымі людзьмі, якія нясуць крыжы. Это такі ўжо добры кавалак дарогі, шляху, і як яны пачуваюцца з гэтым грузам вельмі адказным, пачэсным, ну і які пры ўсім пры гэтым мае вагу рэальную. Хто гэтыя маладыя людзі? Чаму яны гэта робяць? Зараз дачакаемся некаторых з іх. Бачым юнакі, прынамсі дваіх з іх я бачу, што яны нясуць крыж увесь шлях. Маладыя людзі, дзень добры, дазвольце з вамі пазнаёміцца. Бачу, што вы нясеце крыж, пэўна, ад пачатку, ад парка Чэлюскінца, так. Скажыце, хто вы? С вёсцы Плеса, Смолевичский район, Минская область. Як вы сёння тут апынуліся? Паглядзелі аб'яву, ой, не так, на сайце свобода.орг. Радыё Свабода. Вы, дарэчы, зараз даеце інтэрв'ю Радыё Свабода. Что сказать? Што для вас гэтая акцыя? Што вы прыедзеце, чаму удзельнічаеце? Дзяды, это исконно белорусский праздник. Как бы, что сказать? Всегда должны знать, что я участвую. Для меня это важно. А как для остальных не знаю. Но для меня это важно. Хотелось бы. Не, дед воевал. И прадед тоже. Шануеце іх памяць зараз. Шануем памяць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Скажыце, малады чалавек, вы таксама, я так разумею, ад пачатку ідзяце з крыжам, так? Да. Вы сам удзельнічаеце ў нейкай палітычнай партыі, ці вы сам па сабе удзельнічаеце ў гэтай акцыі? Якім чынам вы тут? Ну, я сам по себе. Я перапрашаю, назавіцеся, калі ласка. Вася. Якім чынам вы ўдзельнічаеце? Прыйшлі па сваёй ініцыятыве ці як сябра нейкай палітычнай партыі ці руху? Сябр позвал. Ну, ты иди. З сябрам прыехалі? Адкуль? Лисы, получается. Вы чым? Вы чаму? Скажыце. Что? Для вас гэта ўдзел нешта азначае? Ну, конечно, означает. Давайте я не могу говорить. Крыж несці не цяжка? Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Хацелася б таксама яшчэ колькі словаў пагаварыць з жанчынамі. Нашы гледачы выказвалі, дарэчы, такое пажаданне, каб больш было размоваў з жанчынамі. Я хачу адзначыць, што ў гэтай калоне сёння даволі шмат ідзе мужчын рознага веку, і сталых, і сярэдняга, і моладзі. Ну, цешыць, таму што гэта, ну, наша усё ж такі апора. Як бы ні было, мужчына — гэта абаронца, гэта моц, сіла, на якую мы абапіраемся. Можа быць, усё наша грамадства, усе такія абаронцы, заўсёды, мужчыны заўсёды былі абаронцамі. І пакуль тут сёння шмат, вот гэта нейкая іхняя ну, пазіцыя, што ли. І гэта вельмі прыемна, гэта радуе. Жанчыны нашы актыўныя, яны заўсёды ўдзельнічалі, а вот мужчын стала больш, гэта таксама вельмі прыемна. Адна жанчына, вот зараз побач са мной, спадарня Людміла Гразнова. Хацелася бы колькі слоў, спадарня Людміла, вашай ацэнкі, ну, увогуле, гэтай сённяшняй акцыі, і я знаю, што вам ёсць з чым параўнаць. Вот, на якую карысць гэтае параўнанне, ваша ацэнка вот гэтага параўнання? Ці на тыя часы, калі выходзілі тысячы людзей, ці, можа, больш каштоўна, калі не шмат, але ў цяжкі час, той час, калі уздыму таго патрыятычнага ўжо, ну, меншага, чым было на 80-х, 90-х годах, правільна? Золото тем ценно, что оно редко. И сегодняшняя акция тем ценна, что вышли люди по зову сердца, и они как соль нации. Поэтому вот что-то принизить и как-то обесценить их действия, у меня не поднимается рука. Это супер, что вот мы так идем, все это видят из окон, и Беларусь жива, и память о Беларуси жива. А я хочу только еще сказать, назвать имя своего деда, Казимир Жулинский, которого в 1937 году весной забрали из семьи, имея 12 детей. Через полгода расстреляли, только потому, что он был поляк, и он был грамотный. Ребята, Вот и где флаги белорусские ваши? Память. Где? Я не вижу, это БНФ, флаг какой-то. Зараз бачым, адбываецца нейкі інцыдэнт. Хацелася б разабрацца, што там адбываецца. Где белорусский флаг? Не магу зразумець, ці чалавек пратэстуе супраць чагосьці. Ці можа нехта патлумачыць, што здарылася? Што вы Не спросите, что мне? Зразумела, дзякую. Зараз паспрабуем разабрацца ўсё ж такі, што за інцыдэнт здарыўся. Скажыце, калі ласка, я так разумею, вы супрацоўнікі міліцыі, так, што тут здарылася? Вы выпадкова, а вы удзельнікі? Ага, ну тады, можа, раскажаце пра свой удзел у гэтай акцыі. Ненормальные люди. Нічога не ведаеце. Я нормальный человек, мне есть чем заняться. Дзякую, зразумела. Я нормальный человек, мне есть чем заняться. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Бачым, што зараз мінакі выказваюць сваё незадавальненне. Колькі людзей, столькі меркаванняў. Ну вот, бачыце, у нас гаспадар Чахольскі, хацелася бы, каб ён неяк пракаментаваў гэтыя інцыдэнты. Не отвертайся! Ну, спрабавала я тут высветліць, працоўнікі міліцыі ў цывільным, як вы заўважылі, не прызналіся, што яны з'яўляюцца міліцыянтамі, кажуць, што яны нічога не могуць зразумець, што адбылося. З таго, што я назірала, мінак, які стаяў побач, пачаў крычаць, чаму тут няма беларускіх сцягаў. Які ён беларускі хацеў сцяг пабачыць, напэўна, дзяржаўны. Удзельнікі акцыі абурыліся, пачалі выгукаць яму нейкія свае меркаванні, паказалі ім сцяг. Ну, у выніку гэтага чалавека затрымалі супрацоўнікі міліцыі, магчыма, яны яго затрымаюць. Яны яго перавялі на іншы бок дарогі. Ну і вот пад гэтую якраз сітуацыю людзей на прыпынку таксама пачалі выказваць сваё незадавальненне тым, што праходзіць эта акцыя. Каб не здарылася нейкага іншага інцыдэнту, вот арганізатары развялі Вот гэтую пальчатку. сітуацыю, і зараз калона працягвае шлях. Чаму так адбываецца? Ну, цяжка сказаць. Бачым, што падобна сведчыць пра тое, што не ўсе з'яўляюцца прыхільнікамі нейкіх нацыянальных ідэй, нацыянальных традыцый. Шмат робіць сваю справу пазіцыі дзяржавы, якая ніякім чынам не падтрымлівае нацыянальныя нейкія памкненні людзей. Ну, як ужо сёння казаў мой калега Ігар Капраней, десяткамі гадоў уже людзі ходзяць у Курапаты, десяткамі гадоў чакаюць, што там будзе усталяваны годны мемарыял у памяць ахвяраў палітрэпрэсій. Але за ўсе гэтыя гады не тое, што мемарыялу, але ўсё больш і больш ідзе наступ на Курапаты. Зараз будуецца Бульбаш-хол, так званы, які ўжо адняў частку ахоўнай зоны. Плануюцца іншыя будаўніцтвы. Курапаты бароніць толькі грамадскасць. Многія людзі, наслухаўшыся дзяржаўнай прапаганды праз тэлевізію і радыё, займаюць гэтую ж пазіцыю, асабліва не думаючыся насамрэч, што есть каштоўнасць нацыянальная, што есть нацыянальная спадчына, якую трэба бараніць. І такім чынам адбываюцца вот такія непаразуменні. Ну, на шчасце, іх не шмат. Усё ж такі больш людзей выказвае салідарнасць. Мы бачым, што ідуць і машыны, якія сігналяць і выказваюць сваімі сігналамі падтрымку. Але, бачыце, існуюць і такія інцыдэнты. Меркаванні людзей падзяліліся. На жаль, гэта вядомая справа, што ў нашай сітуацыі, наша Беларусь, ёсць падзел пасеяны, так сказать, прапагандысцкай увогуле палітыкай дзяржавы, якая умацоўвае ў людзей як бы непрыняццё і нейкіх нацыянальных каштоўнасцей і традыцый. На жаль, вот у выніку гэтага інцыдэнту не ўдалося мне дагаварыць з спадарыняй Людмілай Гразновай, якая паведаміла, што яе асабіста сваякі пацярпелі. Зараз хвіліначку мы з вамі пагаворым. Пацярпелі яе асабіста сваякі у рэпрэсіях 30-х гадоў, і ў гэтай калоне ёсць людзі, якія ідуць менавіта, каб ушанаваць памяць сваіх продкаў. Я перапрашаю, назавіцеся, калі ласка, чаму вы ўдзельнічаеце, што вы можаце сказаць? Ну, як? Пра свой удзел у гэтай акцыі. Это, а вы кто? Я журналістка, вы даеце зараз інтэрв'ю «Радыё Свабода». Да. Радио Свобода. А кто? Галина? Галіна Абакунчык. Назавіцеся вы, калі ласка. Я Мария Бабко. Вы з Менска? Я з Менска. Ну. Ну, Чаму вы ўдзельнічаеце цяпер? Каб у народа была памяць і сэрца каб было, каб мы ведалі, што мы беларусы, каб ведалі сваю гісторыю, якая яна трагічная. Вот. І праз эту памяць у нас павінна быць і будучыня. Як гэта можна зрабіць? Вот, што вы можаце сказаць пра тое, што вот толькі што было, калі людзі на прыпынку абураліся тым, што вот зараз ідзе гэта калона? Я думаю, што яны не ведаюць гісторыі нашай. І ў іх няма ні памяці, ні сэрца. Проста, ну, як кажуць, нам церква. Інакш не скажуць. Ну, я не чула, што яны казалі, ну, не бачыла, што яны гаварылі. Такіх людзей, на жаль, у нас шмат. Ну, але праўда за намі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Ну, я слухаю «Свабода», але «Свабода» кепска чуваць. З раніцы лепш. Ну, глядзіце праз інтэрнэт, вот такая магчымасць. Кажыце сваім сваякам, што можна паглядзець нашу трансляцыю ў прамым эфіры ў інтэрнэце. Дзякуй вялікі. А то мы 5. Ну, рызыкнём мы яшчэ раз сёння спытаць мінакоў, якія яшчэ сустракаюцца па дарозе, бо хутка мы ўжо выйдзем за межы горада і пойдзем ужо ў Курапацкі лес. А пакуль мы яшчэ бачым шмат людзей, якія тут у нас ёсць па дарозе, мы іх бачым. То пацікавімся іхнім меркаваннем усё ж такі. Што яны пра гэта думаюць, як ставяцца. Бачым маладога чалавека з Пагоняй. Запытаемся ў яго колькі слоў. Так, ён заняты, значыць, будзем зараз шукаць іншага суразмоўцу. Спадарыня Людміла Гразнова, зараз мы яе зноў бачым. Хацелася б з ёй дагаварыць. Спадарыня Людміла, перапрашаю за інцыдэнт не наш, але мусілі звярнуць на яго ўвагу. Так давайце мы з вамі ўсё ж такі даразмаўляем пра вашых рэпрэсаваных сваякоў. Правільна я зразумела? Да, вот это память нашей большой-большой семьи. Наш дедушка на Украине, в Житомирской области, деревне Топоры. В 1937 году его забрали. Он был грамотным очень человеком, руководил отделением в колхозе и в совхозе. Поляк, католик. Через полгода его не стало, но об этом узнали лет, наверное, только через 20, когда пришла уже бумажка, что он был репрессирован, погиб где-то в каких-то шахтах, и он был без вины, вот, пострадал. Ну, для нас это, конечно, всегда была большая, большая такая трагедия, мы все это знаем. И мы понимаем, что это не единичный случай в тех местах. Это делалось в массовых масштабах. Убирали поляков или ополяченных украинцев, адукаваных людей. И таким образом вырезалась элита. А оставалась такая масса более пассивная, которой легче было управлять. Поэтому вот эти сталинские террористические методы, они, конечно, исковеркали жизнь многим миллионам людям. И вот сегодня нужно об этом помнить. Як вам падаецца, ці не ёсць вот, нават тыя інцыдэнты сённяшнія працягам тых рэпрэсій, пра якія вы толькі што казалі? Ага, сегодня, оказывается, нашли другие варианты манипулирования сознанием и управления обществом, более тонкие инструменты, и уже не требуется массовых знішчэнняй и таких тотальных. жестких губительных мер, как вот в те времена. Сегодня достаточно кнопки телевизионной, с помощью которой в течение нескольких лет скручиваются мозги, и человек превращается в абсолютно зомбированное существо, не способное ни к анализу, ни к пониманию реальности, и воспринимает только то, что говорится с телевизора, и вот эта ложь, вот это вранье, оно разливается по всему обществу, и общество становится таким же деградированным, манипулируемым и управляемым. Поэтому немножко страшновато становится, конечно, что возможны разные серьезные варианты, не только вот как сегодняшние события украинских, но это может и, ну, вот как-то, ну, есть определенные параллели, и мы понимаем, что сегодня тоже день или годы выпрабавання для нашага грамадства. Пані Людміла, вот зараз нас глядзяць нашы гледачы «Свабоды». Ваша меркаванне ці вот, не знаю, прапанова ці ваш нейкі тэзіс вот гэтым людзям усім, што нам рабіць разам, каб не апынуцца ў такой сітуацыі, пра якую вы зараз гаварылі? Ну, во-первых, выключить телевизор. Им в первую очередь российские каналы. Во-вторых, вернуться в реальность, в реальную жизнь и стать людьми. Конечно, как бы это очень огульно, но, по крайней мере, заговорить с соседкой, поговорить с детьми, найти общий язык с мужем, с тещей, с свекром, с коллегами, сесть за один общий стол и обсудить разные ситуации жизненные. Просто пойти в какие-то кружки, заняться какой-то работой для общества, хотя бы травку покосить возле дома. Вот эти вот элементы такого не атомизированного, а солидарного человеческого бытия, они возвратят на жизнь. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну, тым часам наша калона ўжо пачынае пераходзіць дарогу, якая наўпрост ідзе да Курапацкага лесу. Калона наша даволі вялікая сталася. Вот зараз, калі паглядзець, то значна большая, чым так, як яна распачыналася. Незважаючы на такое досыць студзёнае надвор'е, незважаючы вот на нейкія інцыдэнты, бачыце, все роўна людзі мужна рухаюцца. Я уже молчу про Великую Октябрьскую космическую. І гэта пазіцыя вартая павагі, шанавання. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава змагарам! Слава! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Стоим, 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 стоим! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Зноў стаім на пераходзе, ужо на апошнім, можна сказаць, дарожным пераходзе да Курапатаў. І зноў жа спынілі калону для таго, каб ішоў транспарт, і зноў, каб людзі не патрапілі пад колы і не было папроку ў парушэнні нейкага грамадскага парадку, людзі спыніліся, сапраўды вельмі культурна, дысцыплінавана чакаюць, каб перайсці дарогу, перакрочыць. Людзі несуць, бачым, у руках не толькі сцягі, транспаранты, атрыбутыку партыйную, кветкі, як звычайна, гэта прынята на могілку, каб ушанаваць памяць памерлых, несуць кветкі. Побач са мной стаіць мужчына. Я хацела бы колькі слоў яго запытацца. Дзень добры, для «Свабоды». Пошли, Скажыце пошли. колькі слоў. Прывітанне. Вы адкуль, вы чаму, вы да каго з кветкамі? Да продкаў, да ўсіх, хто змагаўся за волю і суверэнітэт нашай бацькаўшчыны. Гэта ваша даніна такая, как бы, грамадзянская, так? Ці ў вас І ёсць? асабістая, грамадзянская, таму што ўсе якім-то чынам у нас на бацькаўшчыне пацярпелі. Калі не непасрэдна, дык, можа быць, блізкія, там, родныя, знаёмыя, усё роўна. Бо гэта ж мільёны былі ахвяраў. Як вам падаецца, чаму вот калона наша, конечно, не малая, но тым не менш, нават бачым такія сітуацыі, калі выказваюць незадаваленне тыя, хто знаходзіцца на вуліцы. Чаму так адбываецца? Што з гэтым можна рабіць? Ці гэта сапраўды нейкая трагедыя, ці гэта не так усё драматычна, як нам падаецца? Вельмі добра, што ёсць людзі, якія робяць гэты духовы і фізічны чын. Было б значна горай, калі б нічога не было. Але нас будзе з кожным годам усё болей. Так што ўсё будзе добра. Бацькаўшчына будзе суверэнная. Дзякуй вялікі, дзякуй. Усяго добрага. Ну, пераходзім ізноў да. Бачыце, я памылілася, яшчэ адзін ёсць пераход праз святлафор. Ізноў калона спыненая ў двух месцах. У адным месцы ўжо людзі перайшлі і рухаюцца, у другім месцы чакаюць пераходу. Вельмі прыгожа глядзяцца бел-чырвона-белыя сцягі. Яны заўсёды прыгожа глядзяцца, асабліва калі ў вялікай калоне людзей. Даганяем мы адну з частак калонаў, якая ўжо раздзелена на тры часткі. Вот у звязку з гэтымі ўсімі пераходамі. Канешне, былі часы, калі ішлі шляхам бесперапынным. Ну, але сёння ўжо шмат пра гэта казалі, што не так усё проста ў нас зараз у нашай краіне. Хоць прысутнасць вот этой колькасці людзей традыцыйна, без перапынку, шмат гадоў у шэсці на Курапаты, яно дае падставу для добрага настрою і для аптымізму пры ўсім пры тым. Хацелася б таксама падысці да моладзі, якой даволі шмат сёння тут, пагутарыць таксама пра іхні ўдзел у акцыі. Дзень добры, маладыя людзі, Радыё «Свабода», павярніцеся, калі ласка. Скажыце колькі словаў пра ваш удзел. Вы адкуль? Вы мінчукі, вы прыехалі аднекуль? Я з Мінска. Я з Мінска. Вы сябры? Так, сябры. Вы адмыслова прыехалі на Дзяды? Так, адмыслова. Чаму? Што для вас Дзяды? Схадзіць у Курапаты, дзень памяці продкаў, вось, загінулых. Ушанаваць памяць. Так. Для вас што гэты дзень? Ну, гэта дзень, калі беларусы ўшаноўваюць сваіх продкаў, тых мінулых пакаленняў, тых, якія змагаліся і жылі дзеля Беларусі. Скажыце, будзь ласка, ці вашы бацькі, сваякі ведаюць, што вы прыйшлі сюды на гэту акцыю? Мае бацькі ведаюць і ведаюць, дзеля чаго я прыйшоў. Яны падзяляюць мае погляды і лічаць, што ў Беларусі павінны быць ушанаваны ахвяры камуністычных рэпрэсіяў, што нацыя не павінна забывацца на той генацыд, які адбываўся ў 30-х годах. Дзякуй вялікі. А зараз да вас, скажыце, у Гародні ці ёсць такое месца шанавальная памяць? Ёсць шмат раскіданых магілаў, вось, туды прыходзяць грамадскія актывісты, але не так масава, на жаль, апошнія гады. Вось. Разумею, таксама, так? Ну, таксама, але, ну, ўсё ж такі гэта традыцыйнае месца з 88-го года, наколькі я памятаю. Вось. Я чаму перапытваю, мне таксама цікава меркаванне вот ваша асяроддзе, у якім вы знаходзіцеся, вашых бацькоў, магчыма, сваякоў, сяброў. Вот пра ваш удзел і ўвогуле вот пра гэту акцыю, што яны кажуць? Нехта ўдзельнічае, а нехта не ўдзельнічае. Чаму? Ну, большасць падтрымлівае. Мае сваякі, мае бацькі, хто прыязджае, хто дома ездзіць па могілках, вось, ушаноўвае продкаў. Збольшага падтрымліваюць. Як вам падаецца, ці ёсць спадзяванне на моладзь, ці ваше пакаленне, вот ваши, зноў жа, сябры, знаёмыя, ці падтрымаюць вот эту традыцыю на будучыню? Конечно, складанае пытанне. Можа, у іншай Рушым далей. Даходзім неўзабаве да падземнага пераходу, які ўжо выведзе нас непасрэдна на Дзяды. З дзецьмі. Натуральна, што не выпадкова запрасілі сюда сваіх дзяцей. Зрэшты, зараз запытаемся, што пра удзел сваёй сям'і кажуць самі людзі. Добры дзень. Я прашу прабачэння, Радыё Свабода, зараз мы ў прамым эфіры. Я так бачу, вы з дзецьмі. Я чаму к вам падышла? Это ваши дзеці, так? Так, мае Всей сям'ёй. Так. Чаму? Ну, трэба. Трэба. Дзяды — это такі праздник, такое свята, калі трэба, якое трэба адзначаць. Ну, а з дзецьмі чаму? Гэта што, перадача традыцыі ці ведаў пра што такое Дзяды? Ну, это свята агульнае для ўсіх, не толькі для стариков, таксама для моладзі. Дзякуй вялікі. Колькі гадоў, кажы? Сколько табе год? 6,5. Куды ты зараз ідзеш? Ці ведаеш, ці казаў тата? На праздник Деды. Деды. А что такое Деды? Это когда вспоминают родных своих дедов, которые умерли. Малайчынка, дзякую. А ты скажы, не стаміўся? Нет. Не стаміўся? Да. А ты про Дзяды ведаеш что-нибудь? То, что в этом, когда этот праздник идет, надо вспоминать своих дедов. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну, трэба спадзявацца, што традыцыя дзядоў у вашай сям'і бесперапынная будзе, так? Спадзяюся. Дзякуй вялікі. Ну, у калоне больш няма воклічаў, няма лозунгаў. Падходзім уже да Курапацкага лесу, фактычна мы ўжо ў ім. Зараз тут з гэтага боку дарогі, якая бліжэй да горада, ужо усталяваны крыжы і мемарыяльныя такія камяні. А калі пройдзем праз падземны пераход, то ўжо апынемся непасрэдна каля крыжа пакутнікам Беларусі. Стала цішэй, гэтае месца вымагае цішыні, бо жалобнае месца, это фактычна могілкі, дзе так шмат магілаў, што нельга было, напэўна, іх кожную пазначыць. Машыны, якія ідуць зараз па шашы, сігналяць, вітаюць удзельнікаў шэсця. Ну, гэта, бадай, адзінае, што яшчэ гучна так гучыць. Перапыніцеся, такое ўражанне, што падвісла трошкі. Правда? Да, зараз пройдзем гэты туннель. Так, зараз паспрабуем, добра. А что там? Там просто сам. Что вы комментируете? Зараз паглядзім. Нейкае трэба заканчэнне, каб Зараз мы уже стаім, можна сказаць, на месцы каля крыжа. Калона даходзіць ужо да крыжа пакутнікам Беларусі. Вышыхтаваліся, дачакаліся, пакуль большасць людзей выйдзе з падземнага пераходу. І ўжо падходзіць да месца. Тут шмат, вельмі шмат супрацоўнікаў міліцыі, проста, ну, неверагодна. Хоць яны ўсе ў цывільным, але лёгка пазнаваныя, з навушнікамі ў вушах, хаця не прызнаюцца, робяць выгляд, што яны так мінакі, удзельнікі, ну і шмат журналістаў, якія таксама чакаюць, здымаюць гэтую калону, фільмуюць усё. Так, ну вот нібыта. Позвоните Юле, спытайце. Можа, зараз яшчэ пачатак выплыву. 19 хвілін у мяне. А не, ну і так будзе нармальна. Ну вось мы нарэшце дайшлі да фінальнай кропкі нашага маршруту. Зараз рыхтуецца тут мітынг. Так, по колу оставляем концовку. Арганізатары расстаўляюць людзей, каб усім было чутна і бачна, што будзе адбывацца. Вось зараз праз нейкі час пачнецца мітынг, мяркуючы па ўсім. Ну, вось яшчэ не ўся калона падцягнулася, праўда. Можна пачынаць развітвацца. Кажаце, што акумулятар сядае, потым не ведаем, колькі это самае, таму телефон можна. На жаль, традыцыйна у Курапатах дрэнна з сувяззю. Гэта ўжо тэхнічная праблема, якая не залежыць ад нас. Таму ў любы момант трансляцыя можа і спыніцца. Да таго ж ёсць і тэхнічная праблема ў нас. Акумулятары, што называецца, не вечныя, і вось іх рэсурс таксама вычэрпваецца. Калі коратка падсумоўваючы, то шэсце цягнулася крыху больш за 3 гадзіны, амаль 3,5 гадзіны сюды ішлі людзі. Па ацэнках арганізатараў, удзельнікаў было 1000, больш-менш, таму што некаторыя далучаліся па ходу, некаторыя адыходзілі, таму што сталыя людзі фізічна не могуць прайсці такую доўгую дыстанцыю. Крыжы сюды, крыжы. Ну, што сказаць яшчэ можна? Адчувалася напружанасць, таму што калі мы ішлі па маршруце, была розная рэакцыя з боку мінакоў, тых, хто, як кажуць, простыя зевакі, якія Добры дзень, паважаныя гледачы сайту Радыё Свабода. Сёння ў Менску пройдзе чарговае шэсце ў гонар нашых продкаў. В такім фармаце адбываецца больш ужо за чвэрць стагоддзя Дзяды. Сёння вось літаральна праз 10 хвілін пачнецца адыход калоны ад парку Чалюскінцаў. Трэба сказаць, што сталінскія рэпрэсіі зрабілі адбітак на доўгія дзесяцігоддзі, і вось у адным толькі Менску, яго ваколіцах, знаходіцца больш за два дзесяткі масавых пахаванняў так званых ворагаў народа. І вось мы бачым, што вось праз дарогу літаральна парк Чалюскінцаў, гэта адно з месцаў братэрскай такой магілы масавых пахаванняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. І сёння традыцыйна будзе шлях ад парку Чалюскінцаў да урочышча Курапаты, самае масавае, напэўна, пахаванне людзей, якія так ці інакш, можна казаць, лічыліся апанентамі правадыра ўсіх народаў Сталіна. Літаральна вось зараз мы бачым, людзі збіраюцца, тут ужо, напэўна, дзве сотні удзельнікаў ёсць. Багата сцягоў як нацыянальных, бел-чырвона-белых, так і партыйных. Арганізатарам сённяшняга шэсця традыцыйна выступае ўжо КХП БНФ, кансерватыўна-хрысціянская партыя Беларускага народнага фронту. Літаральна некалькі дзён таму у Курапатах была асвечаная алея крыжоў, крыжовая алея. І сёння вось тут ужо таксама бачым багата крыжоў, якія будуць усталяваныя на новай алеі, дадатковыя крыжы. Таксама ёсць інфармацыя, што многія актывісты дэмакратычнага руху прынясуць крыжы ўжо непасрэдна ў Курапаты, але вось свой крыжовы шлях літаральна праз некалькі хвілін мы пачнём адсюль, ад парку Чалюскінцаў, і будзем весці гэты рэпартаж для сайту Радыё Свабода. Я, Ігар Карней, і моя калега Галіна Бакунчык. Мы будзем збіраць каментары, будзем запытваць мінакоў, якія назіраюць за гэтым мерапрыемствам. Таксама пацікаемся меркаваннем кіраўнікоў партыйных арганізацый, як яны ацэньваюць тое, што, ёсць такое меркаванне, што інтарэс з году ў год слабее да гэтай імпрэзы, так гэта ці не. Будзем глядзець рэакцыю як менчукоў шараговых, так і удзельнікаў гэтага шэсця. А пакуль людзі збіраюцца, ёсць ужо расцяжкі. Чулі мы? Зараз мы спусцімся непасрэдна да удзельнікаў сённяшняй акцыі і будзем назіраць за хадой падрыхтоўкі. Як бачым, цешыць вока, што шмат маладзёнаў, маладых людзей. А ўжо па перыметры традыцыйна гуртуюцца супрацоўнікі праваахоўных органаў, хто у цывільным, хто ў форме. Бачылі мы таксама, што ёсць і транспартныя сродкі адпаведныя, то бок недалёка Прыпаркаваныя аўтазакі ёсць. А з раніцы мы назіралі, што амапаўцы з сабакамі прагульваліся. Мабыць, шукалі тут нейкую крамолу. Ёсць людзі, якія прыйшлі сем'ямі, вось з маленькімі дзецьмі. Вось як гэтыя людзі. Вось тут пакуль яшчэ не бачна ў твар актывістаў, але вось бачым, да, Славамір Адамовіч там у далечыні. Яшчэ актывісты. Ну, крыху болей. Напэўна, зараз будзе абвешчана выбудоўванне у шыхты і, напэўна, праз нейкі час ужо калона рушыць да свайго маршруту. Дарэчы, паслаў сваю новую кніжку. Наперадзе калёны, як мы бачым, расцяжка «Дзяды». Таксама ёсць расцяжка «Ушануем ахвяраў Курапатаў». Бачым, што наперадзе калёны таксама святар. Ну і крыжы. Гэтыя крыжы, нагадаю, будуць усталяваныя на крыжовай алеі ў Курапатах. Три, два было. Давайте. Бачым у руках у некаторых удзельнікаў шэсця і украінскія сцягі. Гэта, як можна зразумець, такая даніна павагі да украінскага народу, знак ушанавання іх барацьбы. Але абсалютная бальшыня гэта нацыянальныя бел-чырвона-белыя сцягі і сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. Добры дзень, прабачце, пожалуйста, гэта Радыё Свабода, хоча задаць вам пытанне. Так, беларуская служба. Чаму? Бачыце? Вось так не падфарціла нам. Хацелі як лепш, атрымалі адмову. Мы хацелі пацікавіцца, чаму... Замоўчваюць, пра Пазняка замоўчваюць. Як быў з'езд Галіфе, 15 этих самых на сайте висела. А я куда не хочу. Не, так мы ж прыйшлі да вас з прапановай запытаць. Вы не свободны, вы не свободны. Кожны мае права на сваё меркаванне. Да, пад знакам канторы, сапраўды. Вам даверу няма. Няма вам даверу. Няма. Нічога страшнага. Нічога. Не надо, не надо. Где? Пошли. Ну, зараз калона выбудоўваецца, апошнія ідуць падрыхтоўчыя моманты. Вось маладзёны трымаюць яшчэ адну расцяжку, плакат «Дзяды, шануй памяць продкаў». В этой понятии. Я нават не буду зараз з табой. Але ўзровень деда не помню. Вось мы бачым наша добрая знаёмая, это фермер Владимир Матусевич, жыве, працуе пад Менскам, актыўны удзельнік акцыі, і вось сёння мы бачым яго са сцягам. Спадар Владимир, ну, это ваша далёка не першая акцыя, напэўна, штогадовая. З якім настроем сёння вы прыйшлі сюды? Ну, як заўсёды, трэба ушанаваць памяць. Таму што, мне здаецца, кожным годам трошкі менш людзей ходзіць. І каму трэба быць. То бок вы адчуваеце, што крыху людзей прыходзіць з кожным годам меней? Ну, да, меней прыходзіць. А чаму такая вот тэндэнцыя? А я не ведаю даже, мне сказать, может. Даже не могу вам отказать, чему. Ну, это за агульнай Ну, палітыкі ў конечно. дзяржавы, напэўна. Да, нет, так это ясно, что политика державы тут вообще полностью обновляет это. Это просто наш сорам, наша ранее, то, что держава так относится до таких мероприятий. Ну, вот тут еще якраз гэтымі днямі ў Менску адбываецца якраз з'езд Камуністычнай партыі Савецкага Саюза. Это Я вчора бачив. досыць сімвалічна, што камуністы, на якіх адказнасць за такія рэпрэсіі. Ну, я даже не могу так сказать, даже про этот съезд. Я ведаю, что отбывается съезд коммунистичных партий, там сколько, 19 краін. Ну, каля двух десятков. Да. И наши деды. Да. Хотя это... Яны павінны адказваць за эти свои злачынства. Съезд, и даже Лукашенко прывітальнае слово удзельніку з'езда отправил. А сюды вот, хоть бы, ну, кого-нибудь послал с официальных улад, ушанаваць память, такого не надо. Ну, просто, ну, я даже не могу знайти слов, как это растлумачыць и все такое, какие отношения до этого мероприятия. Ну, вот вядомы даследчык Курапатаў, гісторык Ігор Кузняцоў нават сказаў, што ў нейкім сэнсе гэта выклік, бо ну, як бы святкуюць перамогу тыя, хто адказны за рэпрэсіі. Вось так, менавіта наконт з'езду Ну, камуністаў. так и атрымліваецца, да. Так, это символично. Символично то, что и наш президент падтрымлівае, все это полностью он отказал. Дзякуй, спадар Владимир. А вось зараз мы бачым, што калона пачынае рух. І нагадаю, што наперадзе у нас досыць вялікі значны маршрут да урочышча Курапаты, і там адбудзецца мітынг. Фейсбук, президент вільного кругу. Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Вось мы чуем, што ўдзельнікі шэсця выклікаюць лозунг «Жыве Беларусь». Вось літаральна калона згуртавалася, і зараз мы рушым уздоўж праспекта Незалежнасці. Пакуль тут некалькі сотняў удзельнікаў, але ёсць спадзяванне, што цягам шляху народ будзе падцягвацца і колькасць будзе павялічыцца. Слава Україні! Слава нації! Смерть ворогам! Получается? Просто як працюєш, Вось да нас падышоў спадар. Спадар Руслан Зголіч. Сайт прэзідэнт фільма Тру, Фейсбук глядзіце. Калісь у 88 ці 89 годзе я вылучаў ідэю стварэння БНФ, чым ганаруся, таму што менавіта БНФ з боку Беларусі, асноўнай рэспублікі Савецкага Саюза гэтай дрэні, разбурыла СССР. І менавіта гэтая ініцыятыва была падтрымана маім сябрам Васілём Быкавым, з якім мы сябравалі па Франкфурту на Майне. Ён дазволіў мне здымаць кіно як кінарэжысэр. І «Балота», і «Ваўчыную яму» я раблю ў адным фільме. І гэта цудоўна, але нельга паказваць нават па ОНТ, па АНТ, паказваць падробку ў тумане Лазніцы, таму што гэта прапаганда нацыстска-фашысцкай ідэалогіі, хоць і па Васілю Быкаву. Васіль Быкаў мог памыляцца. Усё ж такі гэта права аўтара, цудоўнага аўтара. І мы сёння ушаноўваем ахвяры, мы сёння ушаноўваем ахвяры вайны. І ў мяне зроблены, амаль што зроблены і амаль што зроблены два фільма антываенныя, антыімперскія, супраць вайны СССР супраць Афганістана і супраць вайны Расіі супраць Чачэніі. І гэта таксама трэба ушанаваць, і трэба дарабіць гэты фільм і выпусціць у пракат эскіз на маніторы, які зроблены Беларусфільмам без мяне. Добра, спадар Руслан, вялікі вам дзякуй, будзем даганяць нашых сяброў. А дзе гэта можа выйсці? А, зараз? А потом паглядзець, да? Я пишу. Или хана нема. Слушайте, я первого увидел. Никого стоял, стоял. А вот у суде были. Машина смысл было в суде, это разве не привелся со мной? Кто еще? Едете Петровская. А, Петровская, да, она всегда ходит, а я что-то не заметил, она. Мало, мало. Должно быть больше. Дворов. Может быть, тепло, что раза и пару сотен собрать. Я в банке до этого работала. Добры дзень, скажыце, калі ласка, для Радыё Свабода пару слоў, ці можна ад вас пачуць. Можа, вы ўдзельнічаеце ў гэтым мерапрыемстве па шэсці на Дзяды. Гэта звязана неяк асабіста, можа, з вашай сям'ёй, ці вы так салідарызуецеся? Я думаю, каждый белорус в этом должен участвовать или присутничать тут. Я каждый год хожу, а я не могу пройти аж туда до Куропат. Но я там бываю, я прихожу туда. Я транспортом подъезжаю, вот пройду, а потом транспортом подъезжаю. Но у вашей семьи, может, такая трагедия, конечно, была? Ну, такой большой трагедии не было, але среди моей родни есть люди, которые пострадали и от войны, и от нашей политики, которую проводило государство. От репрессий, да? Да, есть. Среди родни. У нас очень много, большая родня. Я самый маленький поскробыш. А семеро нас было. И с трех семей, в каждой семье было по семеро. Из них есть люди, которые пострадали А вы от репрессий. Самі з Менску ці прыехалі? Я с Борисова. Борисовский район, 15 километров. У Барысаве таксама ёсць пахаванне ахвяраў? А скажыце, калі ласка, вы таксама зямляк з Барысава? Не, мы вместе працавалі. Ну, а ў вас, можа, што сапраўды ёсць асабістыя вот, нейкія перажыванні на гэта? Уже не было очень долго. Это еще учителя вот, нет, дядька мой был. Вот, захапали, потом где-то в себе заперли. Ну, уже потом, после смерти Сталина, его отпустили, а он долго уже не, ну, стратил здоровье там. И приехал сюда, уже на родину вернулся и помер. Да, был. Ну, у прынцыпе, у кожнай сям'і ёсць што згадаць, і трэба хадзіць, прынамсі, вот на такія мерапрыемствы, ушаноўваць памяць. Да, надо. Добра, дзякуй вялікі, што прыйшлі на шэсце. Дзякуй. Курс Odrodzenia. Литовцы Павел Северин. Давай. Може, Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Я веру, яна станет знов над країною день. Не загине, змагар не скорится, у неволі ніколи людей. Не загине, Пойдем з нами, пойдем разом! у неволі. Мы зараз у самай гушчы калоны. Раз пораз чуем воклічы «Жыве Беларусь», чуюцца патрыятычныя песні. Ну і вось якраз праходзім Жыве Беларусь! Жыве! каля Жыве Беларусь! навучальнай установы. Жыве Беларусь! Жыве! Але студэнтаў тут не бачым, напэўна, іх все-таки ім парэкамендавалі выехаць да хаты. Потому что раней, як мы памятаем, студэнцкая актыўнасць была вельмі высокая, зараз студэнтаў амаль не бачна. Ім'я і силу білоруса нехай почую, бачить той, хто сміє нам нести примуси і першим виклича на бой. Браты, до счастья мы подходим, хай гром гремит яще мацней. Крывавых думках мы адродзім жыццё бацькоўшчыны сваёй. Жыццё бацькоўшчыны сваёй. Жыве Беларусь! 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 Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Героям слава! Яшчэ адзін наш стары знаёмы, сябра, Алег Радзюк. Алег, ну, рэгулярна ўдзельнічае у шэсці. 89 года. Ну і фактычна чвэрць стагоддзя кожны год. У сэрцы трывожным пачую за краіну любімую жаль. Ну, якія ўражанні вашы? Вось, нешта змяняецца цягам усіх гэтых гадоў? Можа, па масавасці? Што можа змяніцца? Жыццё — суцэльная барацьба. Так што, як 500 год назад мы змагаліся з расійскай навалай, так і змагаемся. Нічога не мяняецца і не зменіцца. Жыццё — гэта барацьба. І ў барацьбе, як звычайна, перамагае сіла. Так што трэба знаходзіць у сабе сілу і кожны дзень рабіць сваю справу. Калі я не памыляюся, до 96 -го года, так? Вось, ну, бачыце, цяпер святам гэта дзяржава перастала апекавацца, ну, галоўнае, што ходзім мы. Ну, Дзяды — гэта найперш прыватная справа. Ходзяць людзі на могілкі, кожны на свае, да сваіх уласных дзядоў. Але абавязкова вось такая акцыя, такое калектыўнае публічнае адзначэнне, ну, мусіць быць. Это бадай адзіная засталася сёння ў нашых падрэжымных умовах такая публічная акцыя, на якую яшчэ даюць дазвол. Так што, Славамір, вот якія вы пачуцці зведваеце з таго, што, як кажуць многія, некаторыя ўдзельнікі, з кім прынамсі мы размаўлялі, што ад 88 года, ад пачатку этой традыцыі шмат што змянілася, у прыватнасці мала людзей прыходзіць. Што вы пра гэта думаеце? Якія вашы пачуцці на гэты конт? Ну, цяжка чакаць, што ў умовах рэжыму унутранай акупацыі, это не я так фармулюю, это, я ведаю, шмат хто фармулюе, і што людзі будуць так дзейнічаць актыўна, просто ёсць момант стомы, ведаеце, і гэта можна зразумець. Стамляюцца людзі. Дэпрэсія, тым больш дэпрэсія, як гэта не дзіўна, я чакаў на пачатку гэтага году, што мы тут, у Беларусі, уздымемся неяк, адчуем нейкі, калі можна так сказаць, энтузіазм в сувязі з падзеямі на Украіне, але, бачыце, атрымліваецца наадварот. Яшчэ большая дэпрэсія, я чую ад людзей просто, з якімі тут іду. І, ну, але, урэшце рэшт, дэпрэсія ці не дэпрэсія, ніхто яе нам не здыме. І ўжо калі працягваць пра сённяшнія Дзяды, у мяне 1500 фрэндаў у Фейсбуку. І калі я размяшчаў там, перапошваў запрашэнне на гэтую акцыю, ведаеце, людзі многія скептычны. Ну што мы пойдзем, што мы вот, в этом няма сэнсу. Ну, а яго і не будзе. Калі не будзем удзельнічаць, калі не будзем сябе праяўляць і заяўляць. Это, ну, я тут трывіальныя рэчы банальныя гавару. Ну, Славамір, но вам асабіста што дае ну, як бы, стымул для аптымізму? Увогуле, ці маеце на гэты конт аптымізм? Ну, не пустыя, не нейкія, ведаеце, ну, як некаторыя ёсць па жыцці людзі, аптымісты. Добра ідуць справы ці дрэнна. Я, здаецца, рацыянальны аптыміст. І мне бачыцца, што сітуацыя змусіць нас актывізавацца, згрупавацца, як кажуць спартсмены, і зрабіць рывок. які нас, калі не прывядзе да перамогі, то наблізіць да перамогі адназначна. Усе гэтыя грамадскія і палітычныя працэсы, палітычна актыўныя грамадзяне, звычайныя грамадзяне, творцы перажываюць па-свойму. Вы, як творцы, як мастак, як перажываеце? Які верш свой прачыталі у гэтым кантэксце? Ну, это трэба дастаць яго з заплечніка. Ёсць у мяне адпаведныя вершы. Я зноў жа, я перажываю энергічна і зноў жа з пазітыўным энтузіязмам, аптымізмам. Вось, ну, для мяне адназначна ніколі нельга здавацца. Не здавайся. Якая б сітуацыя не была. Вось. Хаця ёсць і сумныя моманты ў маім аптымізме, таму што я бачу, што мае вершы, якія я пачынаў на 90-х пісаць, і там былі, верыце, элементы пра зброю, радкі, пра змаганне, яны сёння робяцца вось вачавіткі рэальнымі. І калі гэта 20 гадоў назад мои вершы былі толькі вершамі, то сёння гэта ўжо атрымліваецца адлюстраванне рэчаіснасці, разумееце. Вайна ідзе на суседняй краіне, суседніх межах. І мы дыхаем этой войной. По крайней мере, я, як паэт, я яе адчуваю. А якія радкі вот вам бы вот зараз кладуцца на душу? Вашы, не вашы? Любая паэзія, вот на гэтай сітуацыі, якая зараз ёсць. Кагосьці іншага? Ну, я не ведаю. Ну, акрамя самого сябе, я так не прыгадаю. Калі ласка, хто б яшчэ калі ласка. пісаў. Не, ну, Самого сябе. я не гатовы, я ж кажу, мне трэба дастаць Ну, заплечніка. то добра, то мы тады яшчэ з вамі спаткаемся ў шляху. Спадзяёмся на вашу паэзію. Актуальна. Дзякуй вялікі, дзякуй. Ну што, будзем ісці далей. Зараз мы падышлі ўжо, мінулі агромністы гмах. Такімі усмешкамі твары гаворым. Ну так, сапраўды, як Унутрана сітуацыя сумная, конечно, напружаная. Так. Многа рэчаў я не гавару на камеру, хаця яны тут вот, паміж намі і нашай грамадзян. Дзякуй, дзякуй. Славамір, заканчваем гаворку з Славамірам Дамовічам. Ідзем на спатканне з мінакамі, якіх тут відавочна больш. Паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, якія мінчукамі звычайнымі, якія тут жывуць у бліжэйшых дамах. Мінаем мы гмах ужо нацыянальнай бібліятэкі. Набліжаемся бліжэй да усходніх могілак, дзе будзе паварот у бок Курапатаў. Традыцыйнае шэсце, традыцыйны маршрут, які штогод вызначаюць улады. Вось бачым, на ганку крамы стаяць мінакі, зараз падыдзем з імі, паразмаўляем пра тое, што бачым, вітаем, бачым таксама грамадска-палітычных актывістаў, якія вітаюцца. Добры дзень. Журналісты прыйшлі пацікавіцца, ці ведаеце, што тут адбываецца. Зараз мы пойдзем. Калі не жадаеце размаўляць, то не трэба. Не трэба. Мы пагаворым з тым, хто хоча. Зараз пагаворым з маладым чалавекам. Добры дзень. Малады чалавек, ці вы ведаеце, што гэта такое зараз? Шлях какой-то, не знаю. Дзяды. Дзяды. А, Што ну, такое дзяды? Чулі? Ну, знаем, что такое дзяды. На кладбище ездят обычно, да? Так, правільна. А чаму гэтыя людзі тут на кладбище, на якое, ці ведаеце? Шэсце ў Курапаты, шэсце ў Курапаты. Ці вы чулі пра Курапаты што-небудзь? Куропаты знаю. Што гэта такое? Куропаты, Куропаты. Это там похоронены жертвы сталинских репрессий, да? Так? Так. Ну, все, в общем. Знаю все, как и все. Так, а, скажыце, ну вот зараз прайшла калона, так, што вы пра гэта думаеце? Ці трэба туды ісці? Бо некаторыя людзі, Конечно, бачыце. это же память, во-первых. Там очень много похороненной интеллигенции, которые были репрессированы, расстреляны, там, похованы, похоронены. Поэтому, конечно, надо идти, надо чтить их память. Они ничем как бы не отличаются от тех жертв, которые во времена Великой Отечественной расстреляли. Дзякуй вялікі. Самі чаму не ўдзельнічаеце? А? Самі чаму не Я в ўдзельнічаеце? магазин сходил. Вот. Я так. Але вы як бы маральна падтрымліваеце? Да, морально поддерживаю. Дзякуй вам. Дзякуй, усяго добрага. Ну вось, як бачым, не так усё дрэнна з памяццю ў нашых людзей. Звычайны чалавек, які выйшаў па сваіх справах у краму, тым не менш, вельмі пазітыўна ставіцца да самой традыцыі, да таго, што памінаецца ахвяраў рэпрэсій. Не ўсе людзі адэкватна рэагуюць на тое, што адбываецца, як самі бачым. Ну, цяжка сказаць, чаму так адбываецца. Бывае так, што з-за таго, што людзі як бы недасведчаныя, яны не гатовыя нават і адрэагаваць неяк так адэкватна. Ну, будзем глядзець далей, што ў нас далей ёсць, якія ёсць мінакі, якія ёсць меркаванні, будзем імі цікавіцца. Бачым таксама, здаецца, сямейную пару, якая ідзе перад намі, будзем цікавіцца ў іх. Дзень добры. Просім прабачэння, журналісты. Хацелі пацікавіцца, ці ведаеце, што тут зараз адбываецца? Вот што за калона пайшла? Дзяды, дзяды, дзяды. Гэта што за дзяды? Это день умерших, поминания там, кладбищах убирает там всякое. Ну, гэта так. Але вот гэтая калона, што яна, куды яна ідзе, чаму яна? А это знамя не признают, они БНФовские не несут и говорят, как они, как на Украине, слава Украине, а тут говорят, как они говорили, Беларуси что-то слава, или как они говорили, что-то. А вы пра які сцяг кажаце? А? Вы пра які сцяг кажаце? А, о, БНФовский. Гэта БНФаўскі? Ну, конечно, а какой же? А той, што ён быў дзяржаўны, хіба не памятаеце? Вы маеце на ўвазе бел-чырвона-белы, так? Я понимаю, что вообще их не надо было менять. Они революцию сделали, и они же раскидали. И сейчас ищут негодяя в Украине, эти сами такие. Злодей злодея летит и кричит: «Держи злодея», потому что сам такой самый. Ну разве законное правительство в России? С пушек по парламенту стреляли, захватили, передал Ельцин. Скажыце, калі ласка, вот мы зараз вернемся ўсё ж такі вот да гэтай калоны на Дзяды. Куды гэта калона ідзе, ці ведаеце? А, хрен, это до кладбища, наверное, до Восточных, хрен их знает. У Курапаты. А может, Куропаты, а может, вот здесь как-то. И здесь их хватает. А куды ў Курапаты? Курапаты гэта што, ці ведаеце? Это где-то в лесу кусок, где хоронили это сталинские режимы расстрелянных. Там разграбали могилы, а докажи, чьи они, сталинские или ваши, или мало людей пропадает сейчас. Ну, а што вы думаеце вот пра гэту гісторыю? Сталінскія, не сталінскія, можа, і сталінскія. Так што вы пра гэта ўсё думаеце? Сталин добра не принес, конечно, но довели народ, сделал революцию. А потом душили, как могли. Што вы пра гэта думаеце? Я думаю, что подлец, сделая все, люди думали революцию делать, погибли в гражданскую войну, их обманули опять, душили, как хотели. А потом, как чуть-чуть выладилось, можно уже будет, нашли Горбачева, говорят, переворот, надо опять душить. Скажыце, калі ласка, ну вот зараз ідуць ушанаваць вот гэтых ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Вы самі за тое, ці пакінуць гэта і не чапаць, і не здымаць гэту гісторыю? Як вы да гэтага ставіцеся? Я так понимаю, что погибших своих, это ж наши деды, прадеды, надо помнить. Но это ж не, это подстрекательство к Майдану, к украинскому, больше ничего. Ну что, не так, что ли? Ну, у кожнага сваё меркаванне. Я так не. Нет, если они собираются команду с лозунгами, с некими, несут БНФовское знамя, а потом снизу украинское. А. Але дзяды ідуць яшчэ калі пра Украіну не ўзгадвалі. На дзяды ходзяць ужо больш за 20 гадоў. Да, но тут я гляджу, з нами украинские снизу и несут. То бок вы супраць таго, каб на дзяды ішлі са знаменем, так? Нет, то, что с нами на деды идет. На деды идут, рюмку, закуску, садятся кругом могилы, каждый прохожий подходит, его угощают, приглашают, а они сидеть, запротить водку. Ну, сами подстрекатели, и я же говорю, злодей за злодеем бежите, говорит, держи вора. Дзякуй вам вялікі, дзякуй вам вялікі. Усяго вам добрага, да Это мое пабачэння. мнение, Так. ваше, не знаю, это вашим тоже такое. Так, дзякуй вялікі. Вам нельзя Дзякуй. сказать. Пакуль мы доўга размаўлялі з нашым інтэрв'юерам, калона рушыла наперад шмат. Будзем зараз даганяць яе памаленьку. Ну, як бачым, меркаванне складанае. Тут цяжка вызначыць, што ўрэшце чалавек, якая ягоная пазіцыя. Ну, хутчэй за ўсё, што гэта і ёсць пазіцыя. Не будзем яе аналізаваць зараз і разбіраць. Будзем цікавіцца меркаваннямі іншых людзей. Што думаюць людзі, іншыя мінакі, пра тое, што зараз адбываецца. Ёсць і ахвотныя аддаць інтэрв'ю, але не маем зараз спыняцца, маем даганяць калону. Маем даганяць калону. Маем даганяць калону і таксама зараз, пакуль калона крыху прыцішыла ход, таксама спынім яшчэ мінакоў, якіх мы тут бачым. Паспрабуем паразмаўляць з людзьмі, што яны ведаюць, што думаюць на нейкую тэму. Бачым тут на ўскрайку жанчыну з кветкамі. Падыдзем да яе, паразмаўляем. Добры дзень. Просім прабачэння, журналісткі хацелі пацікавіцца. Мяне ж тут уже. Ну, пока доедут до вас, так два слова, калі можна, скажите для нас. А, уже приехали. Ну, то прабачце. Не атрымалася інтэрв'ю. Будзем шукаць іншых людзей, хто не спяшаецца. Ну, вот і бачым такіх, якія стаяць на ўскрайку, не далучаюцца да калоны, але уважліва сочаць за тым, што адбываецца. Добры дзень. Просім прабачэння, журналісты. Хацелі пацікавіцца вашым меркаваннем. Бачым, што сочыце уважліва за калонай, ці ведаеце, што за Нет, калона? миленькая, мы идем в церковь, из церкви в церковь. Але гэта дзяды якраз Сняли, но у нас другая тема. Таксама не атрымалася інтэрв'ю. Ну, вот так. Пакуль што, вот пэўна таму у нас і невялікая калона, што людзі не толькі не далучаюцца, но не маюць меркавання на гэты конт. Чаму, гэта таксама іншае пытанне і доўгая гаворка. Там был костел католический. Они хотели продать. Бачым яшчэ аднаго мінака. Дзень добры. Скажыце, калі ласка, ці вы удзельнічаеце ў гэтым шэсці, ці вы так прагульваецеся? Удзельнічаем. Удзельнічаеце ў шэсці? А вас удивляет, что иду по тротуару? Не, абсалютна. Проста цяжка вызначыць, хто прагульваецца, хто удзельнічае ў шэсці, таму цікавімся. Вы ці часта удзельнічаеце, ці першы раз, ці не першы? Чаму? Не першы. Ну, я лічу, што пры любым раскладзе палітычных сіл, калі не будзе апазіцыі, я гэта разглядаю як апазіцыйнае мерапрыемства і агульначалавечае, гуманітарнае, то пры змене ўлады, пры сыходзе Лукашэнкі, мірнага развіцця падзей не будзе. Вот это самое страшное. А мне не хотелось, каб на Беларусі пралілася просто 3-4 гады кроў. Гэта будзе непазбежна, калі не будзе палітычнага жыцця ў краіне. А на сённяшні дзень палітычнае жыццё адсутнічае. Па вялікаму рахунку. Што можна зрабіць, каб яно было больш актыўнае, больш жывое? Вот мы зараз ідзем. Захоўваць спакой, захоўваць сваю годнасць, ну і весці, як это не банально будзе сказано, работу адпаведную. Іншага шляху няма. І ведаць, што ў геапалітычным плане лёс Беларусі залежыць ад двух гульцоў: Злучаных Штатаў і Расіі. Ну і крышку ад Еўропы. А мы павінны арыентавацца, безумоўна, на Еўропу разам з Расіяй. Кажыце, калі ласка, вот зараз мы ідзём і бачым, што не вельмі не толькі актыўна ўдзельнічаюць, але не вельмі ахвотна нават размаўляюць на тэму вот гэтай акцыі сённяшняй. Ці магчыма гэта неяк змяніць грамадскую думку? Не рабіце з гэтага глубокіх высноў. Якраз вот тое, што мала народу, сведчыць пра тое, што беларусы даволі адэкватна ацэньваюць сітуацыю. Тут некалькі соцень, а па маіх рахунках так, каля 3 мільёнаў уже незадаволены сістэмай. Так что гэта ні пра што не сведчыць. Ну хацелася б, ну 2000, што было б весялей, крыху было б, может быть, прыемней. Все равно развязка будзе. А вот развязка павінна быць мірнай. Лукашэнка, на вялікі жаль, гэтага не разумее, яго бліжэйшае атачэнне, і ў гэтым іх трагедыя. Не драма, а ўжо трагедыя. Дзякуй вам вялікі. Дзякуй вам вялікі. Ну вось бачым і такое меркаванне, таксама вельмі нестандартнае. Што дае аптымізм і нам таксама у нашай далейшай працы. І будзем таксама далей рухацца на пачатак калоны, паколькі ніяк мы не можам з нашым аператарам яе дагнаць. Увесь час застаемся на завяршэнне, размаўляем з людзьмі, зацішваем хаду. Конечно, тут вельмі шмат цікавых асобаў, шмат грамадскіх дзеячаў і палітычных дзеячаў, і проста небыякавых людзей, якія думаюць, чым меркаваннем можна зацікавіцца, чым меркаванне можа быць цікавым. Таму мы будзем размаўляць з гэтымі людзьмі, слухаць іхнія меркаванні. Ну, але зараз бачым на ўскрайку каля бліж жылых дамоў мінакі, якія проста спыніліся і пільна сочаць за тым, што адбываецца. Вот паразмаўляем з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Што яны пра гэта думаюць, чаму не далучаюцца, пацікавімся меркаваннем людзей. В Беларуси почему кричат «Слава Украине»? Ну, народу, я Бачым, понимаю, но не к месту, пагульваюцца. по-моему, сейчас Украина. Какая слава героям, когда столько Люди народу сталага там веку. погибло? Вот я, не знаю, в моем понятии. Ну, там кричите, но тут мы белорусы, давайте свою отстаивать, правильно? Ну, это я не знаю, может, я, ну, мое такое мнение. Но это Украина, это боль нашего народа. И тут слава героям Украины. Какие сейчас на Украине герои? Которые убивают своих, что ли? Ой, извините. Ой. Ну, бачым і такое меркаванне. Колькі людзей, столькі меркаванняў, як кажуць. Будзем цікавіцца, што думаюць іншыя людзі. Як я кажу, у калоне шмат грамадска актыўных людзей і палітыкаў. І вот сярод іншых бачым тут хрысціянскага дэмакрата Паўла Севярынца. Толькі што я бачыла ў калоне. Хацелася б таксама яго на меркаванне пачуць. Наконт акцыі хады. Беларусь! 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 Бачым Паўла Севярынца. Павел, дзень добры, Радыё Свабода. Спаткаліся з вамі нарэшце. Хацелі таксама ваша меркаванне пачуць адносна вот этой акцыі. Зараз вот мы размаўляем з мінакамі, якія некаторыя выказваюць незадавальненне, што на Дзяды, хрысціянскае свята, на Дзень памяці ўжываецца сімволіка. У тым ліку украінскія сцягі, беларускія. Што вы пра гэта скажаце? Дзяды – гэта акцыя памяці, гэта акцыя нацыянальнай свядомасці, гэта рэчы, на якіх трымаецца нацыя. Калі зараз нашы суседзі і наш братні народ украінскі перажывае такі цяжкі час, то гэта азнака салідарнасці. Вось, ну а ўрэшце рэшт, зараз вось людзі пабылі ў царкве, ў касцёле, ў малітоўным доме, далучаюцца да шэсця, людзей робіцца ўсё болей. Спадзяюся, што ў Курапатах будзе шматлюдна, багата моладзі. Я думаю, што дакуль ёсць людзі, якія ушаноўваюць памяць продкаў, якія трымаюцца гісторыі, датуль жыве Беларусь. Для вас асабіста гэта які ўдзел? Вы як грамадзянін, як палітык, ці, ну, я думаю, што вы даўно ўдзельнічаеце ў этой акцыі, правильно? Удзельнічаю даўно, з 95-го года. Але ведаеце, тады таксама вось было, я быў студэнт першага курса і прыйшоў на акцыю «Дзяды», там было каля 300 чалавек, хаця і Пазняк, і Быкаў, і знакамітыя людзі там просто былі. Было небагата людзей. Але ўжо праз паўгады, весной 96, выбухнулі шматтысячныя акцыі. Таму галоўнае, каб была вось гэтая акцыя, галоўнае, каб была гэтая памяць, каб яна заставалася. Часам не так істотна, колькі там людзей. Дзе двое ці трое збяруцца ў імя Божае, там і Гасподзь сярод іх. То бок, асабліва песімістычных настрояў вы не перажываеце? Не, абсолютно не. Не, это все-таки светлое свята, таму што дзяды сыходзяць у неба. Тыя людзі, якіх мы паважаем, тыя людзі, чымі пераемнікамі мы сябе лічым, яны сыходзяць у неба, і гэта светла. Мы пакуль на зямлі і стараемся зрабіць тое, што можам дзеля і добра, і праўды, і справядлівасці дзеля Беларусі. Вось. Ну, наколькі атрымаецца, будзе бачна, але гэты шлях не ўніз, гэты шлях угару. Дзякуй вялікі, дзякуй. Павел. Павел Севярынец, сябра Кансерватыўна-хрысціянскай партыі ДНР, грамадска-палітычны актывіст, вязень палітычны, які таксама неаднойчы меў зняволенні, адбываў пакаранні такія. Зараз бачым па дарозе такі міні-рынак, дзе людзі гандлююць садавінай, гароднінай, таксама глядзяць на тое, што адбываецца. Паспрабуем празмаўляць з людзьмі, што яны пра гэта думаюць. Дзень добры, даруйце, калі ласачка, можа, два словы скажаце, што это такое, ці ведаеце, што Ну, адбываецца? это мне, наверное, кажется. Может, я ошибаюсь. Это, наверное, ну, Чернобыльский шлях. Идут на этот самый, как он называется, Чернобыльский шлях туда, Куропаты, наверное. Так, Куропаты. Что такое Куропаты? Куропаты — это запоминальное событие тогда, когда-то в каком-то прошлом веке это было событие, не повторяли историю. Ну, как, ну, я не знаю, как. Сталінскія рэпрэсіі, калі Ну да, типа того, да. Чулі пра гэта? Да. Што думаеце пра гэта, вот пра гэту калону? Ці трэба ісці, ці трэба шанаваць? Ну, это все это понятно, это общение, это все понятно. Чтобы такого больше не повторялось. Чтобы был мир и стабильность, уверенность в завтрашнем. Дзякуй вялікі, дзякуй вам, усяго добрага. Ну вось бачыце, і такое меркаванне ёсць, калі людзі не дужа пэўныя, што насамрэч адбываецца, як калона, куды, дзе, аднак мысленне грамадскіх людзей, мысленне такое, што не мусім забываць гісторыю, не мусім забываць свае карані. Нават калі людзі не прымаюць удзел. Пэўна, усё ж такі трэба ў нейкім сэнсе пагадзіцца з нашымі палітыкамі, якія не выказваюць песімізму з таго, што прыйшло не шмат людзей. Ну, шансы ёсць на перамогу? Так перамога ж унутры нас, калі ты сам сабе перамог. Вось асноўная перамога. Ты можаш жыць не вельмі багата, але вольна, вольна заўжды. Ну, але наконт масавасці, вот ёсць меркаванне, што моладзь ужо, якая вырасла пры новых парадках, яна проста фізічна не ведае. Не, все наоборот. У ранейшыя гады наоборот было менш моладзі, а зараз больш, і гэта вельмі добра. Добра, дзякуй вялікі. Дзякуй. Вам дзякуй. Твоими детьми на закон, что забыли тебе, отреклись, продали и отдали в полон. Что забыли тебе, отреклись, продали Мистер! и отдали в полон. Бейте сердце, бейте мечами, не давайте чужинцами быть, хай почуют, як сердце ночами, обратилась народ пали. Хай почуют, як сердце ночами, обратилась народ пали. Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Смерть ворогам! Смерть ворогам! Лятуйте, лятуйте, коні, древной збруї далеко гремять, за литовской погони не разбить, не спынить, не стримать. Зараз мы падыходзім да вуліцы Макаёнка, скрыжавання з праспектам Незалежнасці. Тут будзе першы пераход дарожнага палатна, скажам так. І неўзабаве мы паспрабуем пацікавіцца меркаваннем мінакоў, як яны ставяцца да акцыі, чаму не ўдзельнічаюць. І я перадаю мікрафон маёй калезе Галіне Абакунчык. Яна паспрабуе пацікавіцца ў мінакоў меркаваннем, чаму яны не ўдзельнічаюць у гэтай акцыі і як ставяцца да яе правядзення. Калі ласка, Галіна. Дзень добры, шаноўныя гледачы. Мы працягваем нашу трансляцыю. Зараз кароткі прыпынак на пешаходным пераходзе. Гэта ўжо стала таксама звыклай традыцыяй. Вельмі пільна дапільноўваць парадку грамадскага, каб ні арганізатары, ні удзельнікі акцыі не пацярпелі, не былі пакараныя за адміністрацыйныя нейкія правапарушэнні. І ось калона зараз пераходзіць. І традыцыйна вот гэтае шэсце прыцягвае ўвагу мінакоў, ну, як бы цяжка, каб яно не прыцягнула, каб не прыцягнула, то гэта цяжка зрабіць. Там людзі адмыслова скандуюць лозунгі, несуць транспаранты і сцягі. Але ці ведаюць людзі, мінакі, звычайна, што адбываецца, чаму прысвечана гэтае шэсце? І мы зараз пацікавімся ў людзей, што яны пра гэта ведаюць, што думаюць, як ставяцца, ці хацелі б прыняць удзел і чаму. Вот бачым сям'ю, паспрабуем падысці да гэтай сям'і і пацікавіцца ў іх, што яны ведаюць пра гэта. Дзень добры, малады чалавек. Хацелі запытацца ў вас, мы журналісты, освещаем эту акцию, ці ведаеце, што гэта? Спасибо. Добра, дзякую, прабачце. Ну, вось бачыце, не ўсе жадаюць нешта казаць, магчыма, таму што гэта фільмуецца. У нас вельмі шмат фільмуецца і часта не толькі журналістамі, таму людзі неяк даволі насцярожана ставяцца к любым фільмаванням. Гэта таксама можна патлумачыць, што не ўсе людзі ахвотна і актыўна выказваюцца на мікрафон і на відэакамеру. Ну, але наперадзе нас яшчэ немалы шлях, даволі добры кавал менавіта па горадзе, па гарадскіх вуліцах. Таму, канешне, мы зараз яшчэ паспрабуем паразмаўляць з людзьмі. Трэба сказаць, што тут бывае цяжка нават адрозніць, дзе звычайныя мінакі, а дзе людзі, якія пільнуюць гэту акцыю. Іх тут традыцыйна вельмі шмат. Яны апрануты, як правіла, не ў міліцэйскую форму. То іншы раз нават цяжка і высветліць, хто яны насамрэч. Ці яны звычайныя людзі, якія хочуць пацікавіцца, ці яны проста пільнуюць удзельнікаў. Ну, але то, што тыя, хто бачыць неабыякавыя, то это відавочна. Вот людзі адкрывалі крамкі, выходзілі на прыступкі. Тыя, хто працуе, тыя, хто бачыць. Таксама на прыпынках грамадскага транспарту. Ну, калона тым часам працягвае паціху рухацца па ходніку для таго, каб і прайсці спакойна, і нікому не здымаць. Будынку Беларусьфільма, дзе я працаваў у 2001-2002 годзе. У 2001 мяне звольнілі за прагулы. І тут у калоне я бачу праваслаўнага святара, дакладней, не буду сцвярджаць, што праваслаўны святар. Зараз мы паспрабуем размаўляць. Дзень добры. Радыё «Свабода». Скажыце, калі ласка, пра ваш удзел у акцыі. Вы святар праваслаўнай царквы? Викентий, так, а в миру Ковальков Виктор Сергеевич из вёски Данилович Ветковского района. Вы ўпершыню бярэце ўдзел у гэтай акцыі? Не, уже много годов. У Чернобыльских шляхах постоянно удзельнічаю. И в этих тоже. У вашых руках бел-чырвона-белы сцяг, ці гэта харугва? Это наша харугва. Бел-чырвона-белая. Это сцяг царкоўны ці нацыянальны, скажем так? Более национальный. И, як вядома, так, крывёю облиты Христа на нашу. Скажыце, Таму нам надо змагацца за все идеи христианские, ну, проводить его жыццё в нашем народе. Ваш удзел у гэтай акцыі які? Асабісты? Ці як святара вы удзельнічаеце, як духоўная асоба? Што для вас гэты удзел? Сам я, сказал, я з вёскі. Мой бацька быў калісьці тоже рэпрэсаваны, сядзеў на Калыме з 41 по 53 год. Тут вот, калі выйшаў ужо, прайшоў вялікі час, але гэта мне помніцца і ведаю, якія там былі парадкі сталінскія тыя часы. І бачу, оно ж почти не змянілася. Якраз збіралася вас запытацца, але мінула шмат часу. То чаму пра гэта хочаце казаць яшчэ раз, у гэтай акцыі удзельнічаеце? Чаму? Вядома, пасля вайны там фашызм быў разгромлены, і германскі народ папакаяўся ў сваіх. А вось хто быў са Сталіном, яны до сих пор не пакаяліся перад усім народам. І за все свае ўчынкі, то, што рабіла сталінская. Машына сярод усіх народаў. І наоборот, я бачу, вообще даже адраджаецца это сталинское і становится якімсь кумиром для іх. Чаму так адбываецца, як вы лічыце? У многіх краінах сапраўды адбылося такое грамадскае пакаянне і за злачынства камунізму, нацызму. У Беларусі так не ёсць. Чаму? Беларус больш такі, калі народ, как говорится, европейский больше. И я думаю, они привыкли, чтобы им кто-то командовал. Им, наверное, да спадобы, чтобы якийсь хто быў начальнік ще з часоў Расіі, всі їхні думки, да. Якія вашы спадзяванні на будучыню в этом сэнсе? Ці, можа быць, якія пажаданні вы сказалі вот людзям, тых, хто нас зараз бачыць, хто, можа, не удзельнічае в этой акцыі, але можа і назіраць вот праз відэатрансляцыю? Што вы сказалі бы гэтым людзям? Трэба выходзіць. Як я памятаю, першыя гады, когда яшчэ была наша беларуская думка яшчэ жыла, выходзіла шмат народу, тут было не прайсці, кажуць. Але з часам вы самі бачыце, што народ что-то с его думкамі робіцца, или это пропаганда расійская так дзейнічае. Але надо разумець ім самім і глядзець, что это наше жыццё будзе должно идти к лепшаму. А не так жить уже больше нельзя. И надо прыклад брать суседних народов, которые уже перешли на другие рейки, каб наше жыццё было лепше и нашим детям. Асабліва всем детям. Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Ну, дарэчы, вот закрануў айцец тэму гісторыі, пачатку шэсця на Дзяды. Это таксама традыцыя вельмі адметная. Распачалася яна напрыканцы 80-х гадоў. Дакладней, это быў 88 год, 1988 год. Пасля таго, ці не першыя былі такія вельмі магутныя Дзяды, пасля таго, як у газеце «Літаратура і мастацтва», вельмі прагрэсіўнай, сучаснай на той час газеце, была надрукавана артыкул Зянона Пазняка, Яўгена Шмыгалёва «Курапаты — дарога смерці». Это быў такі выклік, кінуты вот той камуністычнай савецкай сістэме, бо адкрыта ўслых пра сталінскія рэпрэсіі на тыя часы ніхто не гаварыў, не адважыўся казаць. Хаця, конечно, былі яшчэ жылі сведкі, якія бачылі, чулі гэта, дзеці тых рэпрэсаваных. І калі быў надрукаваны гэты артыкул, это было можна было параўняць з выбухам бомбы такой. Это гудела вся грамадскасць. І тыя ж гады, 78 год, Беларусь! Жыве Беларусь! Скандуюць лозунгі. Беларусь! Таксама традыцыйна працягну рассказ, кароткі рассказ пра гісторыю вот, шэсця на Дзяды ў Курапаты. Гэта быў 1988 год, летом быў надрукаваны гэты артыкул, а ўвосень упершыню была абвешчана пра Дзяды, пра тое, што збярэмся на гэты нацыянальна, паводле этой нацыянальнай традыцыі шанаваць памяць продкаў, збярэмся ўвосень на Курапатах. І тады ўсе сілы былі кінутыя на тое, каб разагнаць гэтую акцыю, каб не дапусціць яе, бо савецкі рэжым уже адчуваў, відаць, свой скон. Уже пачыналіся такія грамадскія працэсы ў суседніх краінах, Прыбалтыцы. І Беларусь была ці не першай, калі вот адбылася так магутная акцыя 1988 году каля маскоўскіх могілак, калі просто кардоны міліцыі, якія былі сагнаны мост усей Беларусі, спрабавалі не дапусціць людзей на Курапаты. Яны не дапусцілі, але гэта мела яшчэ большы рэзананс, чым бы, магчыма, тая акцыя адбылася. З 88 году, 1988 году, калі адбылося першае шэсце, сапраўды гэта былі шматтысячныя акцыі. Прыходзіла вялікая колькасць людзей, просто, можна сказаць, десяткі тысяч людзей. Але з гадамі шмат што мянялася, мяняўся рэжым у Беларусі, мяняліся, напэўна, людзі, грамадскасць змянілася. Стала много, што партыйная сістэма. У той час арганізатарам акцыі на Дзяды была партыя БНФ. Зараз гэта кансерватыўна-хрысціянская партыя БНФ. І, адпаведна, стала мяняцца і колькасць людзей. Прычына, ну, над гэтай тэмай б'юцца многія аналітыкі і палітыкі, чаму. Спрабуем знайсці гэты адказ сёння у нашых мінакоў, які спрабуем зараз спаткаць. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Беларусь! Зараз трошкі адыдзем ад калоны. Яшчэ таксама тое, што зараз не дужа шмат бачым людзей на вуліцах, ну, таксама трэба разумець, што нядзеля, можа, хто не ўсе людзі гатовыя былі выйсці, не ўсе ведаюць пра гэта. Таму што ўжо змянілася не адно пакаленне, як Дзяды ідуць. Можна сказаць, не то, што не адно пакаленне, але вырасла новае пакаленне, якое, можа быць, не так было заангажаванае ў палітычныя, грамадскія працэсы. Ну, як бачым, нас сустракаюць тут шмат якія асобы. Ну, як я ўжо казала, іх цяжка нават адрозніць. Гэта мінакі, якія цікавяцца, ці гэта спецслужбы, якія таксама цікавяцца, але ўжо з іншай прычыны. А, пошли. Бачу групу моладзі. Зараз паспрабуем падысці да гэтых маладых людзей і пацікавіцца, што яны пра гэта ведаюць і што яны пра гэта думаюць. Калона выглядае зараз вельмі прадстаўніча, прыгожа. Добры дзень, маладыя людзі. Журналісты Радыё Свабода хацелі пацікавіцца ў вас. Вот вы таксама зацікавіліся, так? Што гэта, ці ведаеце? Не ведаем. Не ведаем. Ніколі не чулі, не бачылі? А што такое Дзяды, чулі? Деды. Тоже не чулі. Таксама не чулі. Ніхто вам ніколі не распавядаў? А чаму тут бел-чырвона-белыя сцягі? Што гэта за сцягі, ці ведаеце? Вроде у Беларуси был такой герб, да? Или нет? Был. Да, ну вот. Больше ничего не ведаю. Ну, а ўвогуле, вот вы на гэта ўсё глядзіце, не хацелі б далучыцца, пацікавіцца? Не хотели. Спросить, что такое. Далучайцеся? Гатовы далучыцца? Да. Ну то пошли. Будзеце ведаць, што такое Дзяды. Аля, прывітанне, дарагая! Дзень добры. Прашу прабачэння. Я цябе запрашаю на вечарыну Артура Вольскага, 90 гадоў з дня нараджэння. Дзякуй вялікі. І буду я там спяваць. Бачу аднаго знаёмага чалавека, даўнішняга актывіста, які гатовы зараз нам распавесці, што за вечарына будзе адбывацца ў бліжэйшы час. Зараз мы ў прамым эфіры Радыё Свабода. Зміцер Марчук, я. Вот наша царква Узнесення рыхтуе вечарыну, прысвечаную 90-м угодкам з дня нараджэння Артура Вольскага. Мы былі згадаваныя на ягоных вершах, у дзіцячых вершах, а пасля ён прыняў Хрыста Господам і стаў вершы пісаць пра Хрыста і Хрысту прысвечаныя. Ось, і прыходзьце, вот мы напісалі музыку на ягоныя вершы шмат. Ось, і ансамбль будзе «Каўчэг». Ось, і калі ласка, ось, это будзе 16 числа лістапада па вуліцы Чайкоўскага, 39. Зміцер Марчук, 18 гадзін. Дзякуй вялікі. Зміцер Марчук — это даўнішні сябр, актывіст палітычны, грамадскі. Адзін з тых людзей, які пачынаў гэтыя традыцыі шэсця на Дзяды. І мы вот толькі што гаварылі пра тое, што з часам Дзяды сталі, скажем так, менш удзельнікаў стала ў гэтых акцыях. Тваё меркаванне, Зміцер, чаму так здараецца? Што ты пра гэта думаеш? Ну, людзі разачараваліся, што раней, калі Зянон тут быў, флагман апазіцыі, это наш сцяг апазіцыі, он 100 тысяч людзей собираў, а ну, зараз разачараваліся людзі, можа. У кім? Ці ў чым? Ну, у палітычным жыцці, што не могуць нічога, немагчыма памяняць сітуацыю на Беларусі, вот і разачараваліся. І гвалт, гэта, збіццё, турмы, всё гэта таксама запужванне. Ось, і ну, кіраўніцтва нашай дзяржавы накірунак пакуль што на ўсход. Вось это ўсход, гэта ясна, што это Залатая Арда, гэта ўсходні менталітэт. Вось, начальство і рабы. Вось. А на захадзе это паважаюць чалавека, правы чалавека. Вось, і поэтому вось, ад бессилия, вось, што не можам нічога павярнуць супраць этой машины тоталитарной на Беларусі. Вось. Так ёсць. Але вот сам ты удзельнічаеш. Не, ну, я удзельнічаю, потому что ну, я свободу люблю больше, чем ланцугі рабства. Поэтому я тут люблю Беларусь, і Бога люблю. Вот. І зараз вот яшчэ і Лёткера запрашаю на вечарыну, якая дае свабоду, у першую чаргу, духоўную свабоду ад рабства, ідалапаклонства всякого. Дзякуй, Зміцер. Ну, спадзяванне ёсць, надзея ёсць, вера ёсць. Ну, ясно, что я молюсь за то, каб Беларусь была вольная от оккупантов, ось, от диктатуры, ось, хочу, каб вольная, але каб і не толькі дэмакратыю, дэмакратыя — это толькі спосаб абрання ў парламент, але не мэта, ось, это таксама не Божая мадэль грамадства, а Божая мадэль грамадства — тэакратычная парламенцкая рэспубліка. Тэакратычная, дзе законы Бога кіруюць. Дзякуй, Вот тады Зміцер. добрасловно. Такая была в Израиле 300 годов. От Моисея до первого цара Саула не было цара. А цары, президенты, императоры – это грех. Это натурально грех и проклятие на народы. Дзякуй, Зміцер. Ну, это размова доўгая, не тэма гэтага нашага сёння шэсця, таму Не, ну я бачу нашу краіну тэакратычную, парламенцкую, все краіны ў свеце. Без царей, президентов, только парламентские республики чисто. Дзякуй, Зміцер. А то яны, ведаеце, это поклонение, идолопоклонство владе, вот этому институту президентскому. Вот, і дае неабмежаваныя, яны перарастаюць у дыктатараў. Дзякуй вялікі. Ну тады да спаткання на сустрэчы на вечарыне. Да пабачэння. Ну што ж, працягваем нашу трансляцыю, працягваем шэсце да Курапатаў. Пошли, будем. Апынуліся мы уже падчас нашай гаворкі на завяршэнні калоны. Тут за намі дужыя хлопцы ідуць, так што трэба рухацца наперад. Трэба рухацца наперад, глядзець, дзе ж все ж таки ідуць, акрамя удзельнікаў акцыі, яшчэ і мінакі, з якімі мы так і не паразмаўлялі. Ну, але спадзяемся, што яшчэ знойдзем такіх людзей. Дарэчы, вот наш аператар знайшоў вельмі цікавую кампанію маладых людзей з малымі дзецьмі. І я хочу сказаць, што гэта кампанія, конечно ж, не выпадковая на этом шэсці. Это наши грамадскія палітычныя актывісты, якія пабраліся шлюбам, нарадзілі дзяцей і прыйшлі на гэтую акцыю ўжо сем'ямі. Правильно я сказала? Называйцесь, калі ласка. Валентина Ероменок. Хто? З кім прыйшлі? С мужем. Вова, иди сюда. Вот. Вот і наш вядомы палітычны актывіст Уладзя Яроменак. Прывітанне. Прывітанне. Былы палітвязень, удзельнік плошчы 2010, адсидзеў за гэта ў турме, шмат сцярпеў. Ну, у выніку гэтых цяжкасцяў, напэўна, замацавалася ваше каханне, так? Ну, замацавалася ваше. Пабраліся шлюбам. Расказвайце. Ну так, мы пазнаёміліся ўвогуле ў судзе. Вось. Гэта быў суд на 25 сакавіка. Вось, потым мы пабраліся пасля 2 месяцаў шлюбу, пасля знаёмства. Ну, вось, потым нам позвонили якраз на наше вянчанне і абвесцілі, што вынеслі крымінальную справу. Вось, ну, я чакала ўжо цяжарная Уладзя з Баранавічаў 3 месяцы. І вось пасля яго вызвалення ў траўні я нарадзіла дачку. Вось, гэта таксама было нелегко, тому што тады вось якраз быў пераслед усіх актывістаў перад чэмпіянатам свету па хакею. Вось, і ён быў вымушаны хавацца. Поэтому вось так было цяжкавата, але зараз усё добра, вось зараз увогуле сям'ёй вельмі шчаслівы і дачкой. Тое, што не забівае нас, робіць нас мацнейшымі, там, як бы, мы гэта ператрывалі, як бы, перажылі, нічога з намі не сталася, і дзякуй Богу, дай Бог, каб усё было ось, як зараз хаця б у нас. Дзякуй вялікі. Ну, цяпер расказвайце пра плод вашага кахання. Хто у вас? Дзяўчынка. Дзяўчынка. Як зваць? Арына. Колькі ўжо вашай Арыне? 5 месяцаў. Ну, ці ўпершыню вот на такую акцыю з малым дзіцем? Ці Так, гэта першы. Упершыню? То бок, улічваючы, што ў траўні нарадзілася, а з траўня месяца ось, напэўна, першая такая буйная акцыя. Ну, але на сённяшні дзень такая адносна буйная, таму што, ну, я не памятаю, каб на Дзяды на дазволеную акцыю столькі людзей выхадзіла. Гэта, конечно, ну, сумна, але, ну, гэта рэчаіснасць сённяшняя. Вы сваёй сям'ёй чаму гэта робіце? Ну, таму што, як бы, ну, маладое пакаленне, новыя падрастаючыя дзеці павінны з дзяцінства разумець, ну, што гэта за дзень. Дзень Дзяды — гэта дзень памінання нашых загінулых продкаў, і вось гэтае шэсце да месца расстрэла масавага беларусаў у 37 гады. Гэта, як бы, ну, сакральнае месца для беларусаў. І дзеці павінны ведаць, яны павінны з дзяцінства разумець, чаму трэба туды хадзіць, чаму трэба ведаць гэта месца, чаму трэба не забываць. Я так разумею, што ваша дзіця, напэўна, будзе ведаць дакладна. Вот нават гляжу на вазок, бел, чырвона, белы. Ён это выпадкова такі ці гэта адмыслова такі вазок? Ну як, мы пабачылі яго выпадкова, але потым, калі яго ўбачылі, ўжо Ужо не маглі вырашылі, што адмовіцца ад іншых яго. варыянтаў няма. Якой будучыні хацелі б для сваёй дачкі? Вольнай. Вольнай. І на Беларусі. Дзякуй вялікі. Дзякуй. Найлепшае. Будзьце шчаслівыя. Зараз мы перапынімся на хвілінку, перапынім нашу трансляцыю, пройдзем невялікі кавалак шляху і пасля вернемся. Для таго, каб тут наладаваць нашу тэхніку, для таго, каб яна далей працавала добра, бо ў нас яшчэ вельмі шмат часу для эфіру, далёкая дарога і мітынг, поэтому мусім перапыніцца на хвілінку для таго, каб адладзіць нашу тэхніку. Працуем далей. Пераглядзелі нашу тэхніку, памянялі зараднае прыстасаванне. І зараз будзем рухацца далей, глядзець, дзе наша калона. Мы зноў апынуліся ў хвасце за гаворкаю з удзельнікамі акцыі. Калона рушыла далёка наперад, таму памаленьку будзем ісці да галавы калоны. Бо, як правіла, галаву калоны і сустракае большая колькасць людзей, якія выходзяць на вуліцы. Бачым, што традыцыйна ў калоне нясуць крыжы, пазначаныя бел-чырвона-белымі стужкамі, на некаторых штандарах бел-чырвона-белых жоўта-блакітныя стужкі Украіны таксама. У калоне таксама бачым людзей рознага веку. І тых людзей, пра якіх мы казалі, хто распачынаў традыцыю Дзядоў, і тыя, хто далучаліся наступнымі гадамі, моладзь, як толькі што мы бачылі, нават немаўляты, якія падрастаюць, засвойваючы гэту культуру з дзіцячых калысак, што называецца. Так што будзем спадзявацца, што традыцыя гэта ніколі не перапыніцца на Беларусі. Якія б часы гэта не здаралася, якія б не былі палітычныя рэжымы, народная традыцыя, яна будзе жыць. Далей таксама ідзе звужэнне, таму зараз фармуецца тры-чатыры чалавекі. Хто можа сфармаваць сродкі, калі ласка, ахвяруем на крыжы Курапаты. Усё, што зроблена Курапаты, Сярод зроблена па вашай удзельнікаў шэсця, як я ўжо казала, ёсць людзі, хто з'яўляецца хто неабыякавыя людзі. Ёсць шмат палітыкаў, грамадскіх дзеячоў, творцаў. Сярод іншых бачым у калоне вядомага паэта Славаміра Адамовіча, да якога зараз падыдзем, паспрабуем таксама з ім пагаварыць пра ягоны ўдзел у Дзядах. Размаўляе актыўна са спадарняй. Не будзем пакуль замінаць. Дзень добры. Славамір, Радыё Свабода. Хацелі б колькі словаў пра ваш удзел таксама ў гэтай акцыі. Ну, можа, сягаючы крыху таксама ў гісторыю. Вы, пэўна, з тых людзей, хто распачынаў гэтыя дзяды яшчэ ад 88 года, хто бывалі ў гэтых акцыях, удзельнічалі ў іх, так? Ну так, не один раз. І гэта справа не простая, чалавечая. Ну, трэба адведваць дзядоў, продкаў сваіх. Калісьці это, мы ўжо забылі, калісьці это было дзяржаўным святам, нават. Мы на хвіліначку перапынімся, каб ізноў даладаваць нашу тэхніку і далей працягнем наш шлях і працягнем нашу трансляцыю. Дзякуй Богу, што так вот адбываецца. І шэсце праходзіць так вельмі, вельмі добра. Настрой добры. Я прайшоўся па калоне толькі што літаральна, вот паглядзеў, што, ну, так, перакінуўся словамі з рознымі людзьмі. Усё вельмі так, вельмі добра, это цешыць. Ну, выглядае, што без эксцэсаў. Адзінае, вот мы атрымалі інфармацыю, што Сяржук Бохун быў затрыманы ў метро. Ну так, занадта пільны міліцыянт прычапіўся да значка Пагоні, да бел-чырвона-белы шалік, але адпусцілі ўрэшце. Але вось тут па маршруце эксцэсаў не назіраецца. Ну, па-першае, ведаеце, ну, тут на маршруце, тут ёсць выезд. Дзякую вам, журналісты. Вы здымаеце. Вы это фіксуеце. Па-другое, разумееце, я бы, не знаю, может, мне это у Куропатах сказать. Я вот сейчас гляжу вот на этих вот служек, занадта таких, знаете, вот, режиму. И узглядываю свою службу в советском войску. Я двухгодичник офицером служу тут, на Беларуси, да. Я помню, какие здешевшие офицеры приходили с Дальво, с Обво, да, это, да, казали, что в рай потрапили, все, да. Вот эти служки, которые рвутся так вот, да, каб яны не, яны маладзейшае пакаленне, яны не ведаюць, что это такое, да, вот, хай яны спытаюць у старэйшых, чым это іх пагражае. Вот крымчакі некаторыя таксама думаюць, а цяпер паехалі тут на Калыму, у сонечны Магадан і гэтак далей. Таму я могу так сказать, розныя людзі ёсць і ў пагонах, і без пагонаў. Я кажу пра агульную тэндэнцыю. Агульная тэндэнцыя такая, што наша нацыя мае моладзь, якая выявіла сваё жаданне вярнуцца да беларускай мовы, да беларускай культуры. Каштоўнасць, незалежнасць Беларусі, это каштоўнасць, ёсць, якая не падлягае сумневу. Вот это, что ёсць, вот это вельмі цешыць. А астатнія там адзінкавыя выпадкі, это уже выдаткі, скажем так, процесса. Добра, дзякуй вялікі. Ну, будзем рушыць далей. Дзякуй. Илья, добрый день. Алесь, подойдешь, пожалуйста. Вот один из активистов демократичного руху Илья Добротвор часто опинається за кратами, ну вось сёння на акцыі. Як вам вось першае ўражанне, як па збору народу, па самым шэсці? Ну, на жаль, што людзей не шмат, людзі неяк і надвор'е халоднае, свае справы неяк забываюцца. Аб тым, што все-таки у нашай дзяржаве есть толькі на год тры магчымасці афіцыйныя паказаць, што кто-то нехта супраць. Бо в астатнія дні ніхто дазвол амаль што ніколі не атрымаў ні на правядзенне ніякіх шэсцій ці акцый. І потым я лічу, што дзяды все-таки трэба, акрамя сваіх могілак, звычайна, каб не было паўтора, парухацца ў Курапаты. Як, наколькі мне дазваляе 29, я кожнае 29 там. Но Дзяды раз в год можна знайсці час. Хотя бы раз в год. Чаму народ так не вельмі актыўна падтрымлівае? Таму што няма магчымасці пра гэта даведацца з афіцыйных СМІ, ці слабая, можа, даходзіць інфармацыя ад палітычнай партыі, дэмакратычнай. Ну, гэта, ну, палітычным, дэмакратычным партыям у нас, на жаль, не даюць магчымасці неяк весці нейкую дзейнасць. Бо няма ні білбордаў з рэкламай партыі, як на Украіне, прыкладна, ні в іншых еўрапейскіх краінах. Няма, ну, людзі ведаюць, што нешта ж чулі пра БНФ. И все, а про остальных они амаль што не ведаюць. Вот. А па-другое, некае разочарование ідзе в основном у людзей, бо людзі нічога добрага ўжо не чакаюць. Яны не любяць ні апазіцыю, ні ўладу, в основном. Стаміліся і ад тых, і ад тых, скажем. Так, стаміліся ад тых, і ад тых, але яны не бачаць, ну, выбачайце, столькі месяцаў не могуць дамовіцца, каб адзінага кандыдата выставіць. Это кажется, а як вы будете кіраваць? Шмат хто людзі, звычайных людзей такое пытанне задаць. А як вы будете кіраваць, калі вы паміж сабой не можете дамовіцца просто, хто из вас пойдет? Причем, что вы сами кажаце, что выборов няма, выборов, ну, это все ведаюць. А все с такими эмоциями, с таким идут, быццам бы выборы є. І яны вот вырашаюць, не, барацьбу вядуць паміж сабой. Добра, Ілля, дзякуй вялікі, будзем даганяць працэсію. В прынцыпе, што дэмакратычных актывістаў, такіх вось кіраўнік, на ўзроўні кіраўнікоў, не шмат. Магчыма, таму, што, вось, як сказаў Ілля Дабратвор, што ёсць пэўнае непаразуменне у самім дэмакратычным асяродку, што лідары апазіцыі не заўсёды могуць дамовіцца пра нейкія прынцыповыя моманты. І вось фактычна мы бачылі толькі аднаго з кіраўнікоў беларускай хрысціянскай дэмакратыі Віталя Рымашэўскага, Павел Севярынец тут таксама, само сабой, кіраўніцтва КХП БНФ, а вось што да астатніх, то асабліва мы і не бачым. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Беларусь! Зараз Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Героям слава! Героям слава! Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Стоп. Был аккумулятор плохие. Покажет. Чемодан. Там дали. Да, я перегрузил. Да, есть. Я прыйшоў таму, што з гэтага шэсця некалі пачынаўся вызвольны рух Беларусі. І Праўду і волю не пашкадуем. Ну, вось бачым яшчэ адзін харчовы кірмаш гэтымі днямі у выходныя практычна у кожным раёне Менска ідзе распродаж сельскагаспадарчай прадукцыі, відаць, па сабекошце, па зніжаных цэнах. Ну, але небагата нешта пакупнікоў. Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Мы зноў у эфіры. Выбачаемся за тэхнічныя цяжкасці, складанасці, працэс новы для нас таксама. І часта не ад нашай волі залежыць тое, што раз-пораз перарываецца трансляцыя. Зараз паспрабуем знайсці яшчэ кагосьці з вядомых людзей. Вось бачым, ідзе Артур Фінкевіч, былы палітзняволены. Паспрабуем запытаць у яго некалькі пытанняў. Артур, добры дзень, Радыё Свабода. Літаральна пару пытанняў. Вось, ну, як вы можаце ацаніць сённяшнюю акцыю? Вось ужо хутка прыйдзем да Курапатаў па масавасці, па актыўнасці людзей. Калі гаварыць пра масавасць, то ў гэтым годзе дзяды, напэўна, менш колькасныя, чым у мінулым годзе. Але наша задача, не гледзячы ні на што, выходзіць як мінімум 3 разы на год і паказваць грамадству тое, што мы ёсць, і нейкі вырашальны момант гэта самае грамадства выйдзе. Будзем спадзявацца, што гэтым вырашальным момантам будзе будучая прэзідэнцкая кампанія і канкрэтна дата прэзідэнцкіх выбараў 2015 года. Ну вот, калі можна паглядзець так на зрэз прысутных, то фактычна вот людзі сталага ўзросту, так, індывідуальным парадку і мінімум прадстаўнікоў палітычных партый, руху. Чаму вось такі? Ну, я, ну, магу заўважыць проста па сабе і па тым, што я бачу сярод маіх знаёмых, сяброў, паплечнікаў, што нават тыя людзі, которые з года ў год ходзяць, то з кожным годам іх становіцца ўсё менш. І гэта сапраўды так. У кожнага там нейкія свае справы, нейкая праца там ці яшчэ штосьці. Кожны спрабуе прыдумаць нешта. Каб не прыйсці. Вось. Ну, такая вот сітуацыя на фоне ўсеагульнай апатыі. Вось. Таму тут, ну, я лічу, што гэта нічога дзіўнага в этом няма. І наша задача проста працягваць рабіць тое, што мы робім. Можа быць, трэба рабіць гэта лепш. Можа, тады і вынік будзе. Ну, вось спробую пагаварыць з мінакамі, з людзьмі, якія проста назіраюць, як кажуць, зевакі. Ну, не заўсёды ўдалыя, людзі проста ці разварочваюцца, ці палохаюцца. Гэта такая ўсеагульная сапраўды апатыя. Вельмі напалохала украінская сітуацыя ва Украіне. Людзі баяцца вайны. Для людзей стала вельмі шмат такіх ярлыкоў, напрыклад, слова «бандеравец», альбо калі ты кажаш, што ты выступаеш за еўраінтэграцыю Беларусі. Ну, гэта вельмі палохае людзей, таму што яны глядзяць расійскія каналы, яны в расійскай інфармацыйнай прасторы, і яны, я скажу, што на дзве трэціны падзяляюць тое меркаванне, которое ёсць на расійскіх тэлеканалах. На вялікі жаль, гэта так. І з гэтым мы не можам нічога зрабіць, бо нашы інфармацыйныя магчымасці незалежных СМІ, апазіцыйных арганізацый, партый, ну, вельмі слабыя на гэтым фоне. Добра, Артур, дзякуй вялікі вам. Добра. Ненавидят эту Беларусь. Так ненавидят. Да нас далучаецца Аляксей Лапіцкі, актывіст Жодзіна. Вось Аляксей зараз раскажа пра сваё ўражанне кантактавання з, скажам так, качкамі, хлопцамі, якія нас суправаджаюць, калону суправаджаюць. Гэта, ну, людзі ў цывільным, іх лёгка адрозніць па фактуры. Яны нібыта забяспечваюць вот бяспеку сённяшняй імпрэзы. Аляксей, калі ласка, вот вы кажаце, што пагаварылі з імі, якія ў вас уражанні ад гэтай размовы? Ну, спачатку выглядалі хлопцы вельмі такія спартовыя, такія здаровыя. Бачна, што харчуюцца добра, займаюцца, трэніруюцца. Ну, ідуць разам з усімі ў калоне ззаду. Ну, несколькими словами перекинуться захотел по-доброму. И они адразу сказали мне: «Заткнись», и матом. Я кажу: «А что вы ругаетесь?» «А кто ругаетесь?» Адразу. И тут же мне как бы: «Молчи, а то от тебя воняет». То бок абсалютна неадэкватны падыход. Абсалютна неадэкватныя адносіны. І я так разумею, ну так, яно бачна, што гэтыя людзі нас ідуць, захоўваюць масавае мерапрыемства. Ім за гэта, верагодна, і ідзе пэўная аплата арганізатараў па заканадаўстве. Але гэтыя людзі адносяцца варожа да тых, хто прымае удзел у гэтым мерапрыемстве і нават правакуюць сітуацыю. Вот гэта, я лічу, недапушчальна, і міліцыя, калі яна камандзіруе сваіх перапранутых супрацоўнікаў для вядзення службы і ахоўвання мерапрыемства, яна павінна інструктаваць іх належным чынам, каб такога не было. А у выпадку фіксацыі такіх абставін яна павінна прымаць адпаведныя арганізацыйныя меры і дысцыплінарна наказваць дадзеных супрацоўнікаў. То бок, в прынцыпе, склалася ўражанне ў вас, што яны з большай ахвотай нейкай выконвалі свае непасрэдныя функцыі, калі б нават акцыя была не санкцыянаваная, вот, на разгоне і так далей. Ну так, их для этого, мабыць, і арыштавалі. Яны для этого тренируются. Хотя мне падалося, что вот ідзе 3-4 человека сзади, они прикрывают как бы тылы калоне, і ў выпадку нейкіх правакацый яны добрая як бы дапамога, тут же фіксацыя парушэнняў. А вельмі непрыемна было ўражанне і сапсаваны настрой цалкам. Потому что побач ідуць бабулькі, маладыя сем'і з дзецьмі, спяваюць, указваюць лозунгі. І тут такія жорсткія адказы, такая неадэкватнасць. Такое ўражанне, што ўсё, што вось зараз адбываецца, успаміны пра продкаў, калі мы выказваем памяць о продках, ідзем як бы ў Курапаты, гэта для іх чужое. Вось такое ўражанне склалася. Першы раз маленькі кантакт невялічкі і адпаведныя вынікі. Тут, напэўна, больш лагічна, чым алагічна. Не першы раз сутыкаемся з гэтымі людзьмі, таму я хацеў як бы па сваёй пэўнай па аптымізму і наіўнасці, верагодна, пабачыць нейкую адэкватную рэакцыю, добразычлівую рэакцыю, потому что час мяняецца, абставіны мяняюцца, нават вялікае палітычнае кіраўніцтва пачынае мяняць фразеалогію. Не назіраецца перамены. Добра, Аляксей, дзякуй вялікі. Дзякуй. Гэта быў Аляксей Лапіцкі, актывіст дэмакратычнага руху Жодзіна. Нашым чытачам і слухачам, напэўна, ён памятны тым, што Янка Лапіцкі, ягоны сын, вучыўся адзін на ўвесь горад у беларускамоўнай школе. Зараз ён ужо навучаецца ў ВНУ ў Польшчы. О. Мы працягваем нашу трансляцыю. Зараз рушым па вуліцы Карбышава і падыходзім да скрыжавання з Лагойскім трактам. Ужо досыць блізка да Курапатаў, адносна блізка таго маршруту, які ўжо пройдзены. І зараз паспрабуем яшчэ узяць некалькі каментароў адносна сённяшняй падзеі, сённяшняга мерапрыемства. Ідзе ў Ютубе таксама, і пішуць пытанні гледачы нашы, таксама просяць задаць іх удзельнікам акцыі, удзельнікам шэсця. Напэўна, будзе пытанне да арганізатараў. Вось адзін з гледачоў запытвае, чаму няма пагоні наперадзе калоны. Напэўна, трэба гэта даведацца ад саміх арганізатараў. Ці можна вас літаральна ад манітору, вось зараз гледачы запытваюць, закідваюць пытанне, чаму няма пагоні наперадзе калоны. Значит, ведаеце чаму? Зараз я вам хочу сказаць. Таму што сёння мы ідзем пад гістарычным нацыянальным сцягам наш Хрыста, разумееце? І вот тут сімвалізуе кроў Хрыста на белай плашчаніцы. Это сімвал тых ахвяраў, якія забіты, невінныя, ляжаць у Курапатах, у Лошыцах, шматлікіх гомельскіх Курапатах, это самое, чэрвеньскіх, магілёўскіх і так далей, па ўсей нашай краіне. Поэтому мы ідзем под гэтым святым сцягам. Дарэчы, я хочу сказаць, адзіная нацыя у свеце, якая мае такі сцяг. Вы паглядзіце спалучэнне колеру. Бел, чырвоны, сцяг Ісуса Хрыста. І ён з'яўляецца нашым гістарычным нацыянальным сцягам і будзе зноў дзяржаўным. Вось у чым. Мы просто павінны быць прадстаўлены прыярытэт. І я хочу яшчэ сказаць, што сёння таксама вы бачыце украінскія сцягі. Это солидарность с нашими братами-украинцами. Яны таксама потерпели и терпят зараз от этой сатанинской российской улады. Голодоморы, 6 миллионов украинцев, 2 миллиона белорусов забито российским НКВД. Мы, браты, сапраўды, і ў горы, і ў радасці, і такая ситуация. Таму мы выказваем солидарность с Украиной, яна пераможа российский империализм, а перамога Украіны ёсць перамога Беларусі. Перамога Беларусі ёсць перамога Украіны. Мы браты. Ну, наколькі я ведаю, для вас это асабістая таксама трагедыя, таму што вашы сям'і таксама рэпрэсаваныя. Так, у меня, ведаеце, значит, у меня моей бабули по батьку родный брат, забитый в 1934 годзе в Казахстане только за то, что ён меў коровку, меў хутар, ён быў працавітым чалавекам. Вось, моя мама 5 годзікаў, і мой дядька Костя, якога потым Сталін паклаў за Беластокам, кінуўшы ў лабавыя атакі на дывізіі СС нямецкія. Яму было 7 годзікаў, 1930 год. Пришли вызволители от Добробыта и забрали и коника, и коровку, и свинку. Побурили гумны и хотели выслать, як выслали суседнюю семью 11 человек у ГУЛАГ. Яны адтуль не вярнуліся. Ну, якраз у маёй бабулі Марыі памёр муж, і старшыня сельсовета сказаў: «Куды ж вы яе высылаеце, калі у яе тут вот памёр это самое муж и маленькие детки?» И еще раз подписываю, 5 и 7 годиков. Так что гэта моя семья прошла, это все на моих. И калі кожны беларус успомніць свой род і загляне ў гэты род, то ён знойдзе, што кожную сям'ю беларускую, літвінскую, я кажу, закранула гэта беда. 2 мільёна беларусаў знішчана НКВД, і 3 мільёны яшчэ немцы знішчаны. Яны в одной. Что не гестапо, что НКВД, все в одной это самое. Добра, спадар Алесь, дзякую. Вам, напэўна, там трэба кіраваць зараз працэсам, да? Добра, дзякуй вялікі вам. Гэта быў Алесь Чахольскі, адзін з кіраўнікоў кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ і, ну, скажем так, адзін з мадэратараў сённяшняй імпрэзы, ён кіруе калонай. Зараз пайшоў якраз выконваць свае абавязкі. Набліжаемся да Лагойскага тракту і будзем неяк арыентавацца, куды далей рухацца. Зараз пераходзіць калона Лагойскі тракт. Дапамагаюць супрацоўнікі ДАІ, спынілі рух. І вось будзем спадзявацца, што за адзін раз усе пяройдуць гэтую дарогу. Стой, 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 стой. Стой, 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 стой. Жыве! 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 Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Героям слава! Героям слава! Героям слава! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Жыве! Беларусь! Ну, вось перайсці за адзін раз не ўдалося дарогу. Зараз калона разбіта на тры часткі. Вот галава, пасярэдзіне на выспачцы засталіся і шмат людзей яшчэ на тым баку Лагойскага тракта. На тым так. Скажыце, калі ласка, ну, раз вы так у адзіноце засталіся, як вам сённяшняе мерапрыемства, наколькі падрыхтаваны? Уражана, конечно, что люди приходят, и молодых шмат, поэтому мне все верно. То бок вы стараецеся па магчымасці кожны год, да? Конечно. У меня деды по батьковой линии были репрессованы, так что мой должен тут быть. А вы самі адкуль? Я из Минска. Из Минска. І вашы вот А вообще-то я из другого города. Училась в Питере. Жила в голодном крае, по Волжье в России. Утекла оттуда. Из Москвы на фарш возила, такой голодный край был тот час. Ну вот, мои бацькі тут. Дочка сказала: «Что ты там робіш? Езжай домой». Я приехала. У меня закрытая специальность, поэтому я тут уладкавалась. А сваякі былі рэпрэсаваныя ў Беларусі? Так. В Витебску. І ведаеце, дзе пахаваныя? Не, не ведаю. А за што рэпрэсавалі? Дед не сдал нейкі мяшок быццам бы мякіны нейкай. В общем, ерунда всякая. Тады ці вораг, ці яшчэ што-нибудь, вы ж ведаеце. То бок за дробязь такую фактычна знішчылі. Так. У меня Я ведаю, чалавек хадзіў на зараз ён хворы. Румараў прозвішча яго. Ну, яго вообще по 11 человек у роду было, репрессовали, забиты. А с вёски, так вообще там 70 человек было. Так что такая справа. Ясна. Чаму вот 25 гадоў ужо фактычна адзначаецца ў такім фармаце Дзяды, а ўлады так і не павярнуліся тварам да людзей? Не прызнаюць. Так у нас та же самая улада. Что вы хотите? Вот сутнасна мала што змянілася. Ну, конечно, ничего не изменилось. Як топчут всю правду, все. Ничего нема хорошего, доброго. Зразумела. Можа, вы назавяцеся, як вас завуць? А что это за... Вы что? Радио Свобода? Цішурова прозвішча. А, завуць? Добра, дзякуй вам. Ну вось пакуль калона прыпынілася, чакаем, пакуль падыдуць усе астатнія, бо Лагойскі тракт не проста аказалася перайсці. І зараз вось уз'ядноўваюцца удзельнікі шэсця. Ну, вось акурат 2,5 гадзіны працягваецца шэсце. Цешыць, што колькасць удзельнікаў менш не становіцца, то бок па дарозе, ну, так скажем, не адвальваюцца людзі, стараюцца ісці до конца. Бачым, што ёсць сем'і з малымі дзецьмі, і вось яны таксама рашуча настроены дайсці да Курапатаў. Вось. Спрабуем наперад. Может быть, это сарказм. Ну, вось мы бачым панораму фронту, скажам так, калоны. Тут і сцягі бел-чырвона-белыя нацыянальныя, і украінскія ёсць таксама. Сцягі кансерватыўна-хрысціянскай партыі БНФ. «Ушануйма ахвяраў Курапатаў», гэта расцяжкі, лозунгі. «Абаронім Беларусь ад расійскага імперыялізму». Ну, вось тое, што ёсць сапраўды на дзённым, і тое, што хвалюе сучаснае беларускае грамадства. Ну, на жаль, толькі, напэўна, можна удакладніць дэмакратычную яго частку, бо на дзяржаўным узроўні ніяк не адзначаецца гэта памінальная дата, скажам так. Што і канстатуюць, дарэчы, удзельнікі шэсця, што за чвэрць стагоддзя нічога істотнага не змянілася. Дзяржава ніяк не паварочваецца да праблемы ўшанавання памяці ахвяраў сталінскіх рэпрэсій і працягвае ігнараваць, рабіць выгляд, што ўсё ў парадку і ўсё, што трэба, яна шануе, пра ўсё памятае. Зараз мы ідзём па вуліцы Гамарніка да скрыжавання з вуліцы Мірашнічэнкі, і тады ўжо калона паверне направа непасрэдна да ўрочышча Курапаты. До нас. Мы тут раз защищаем дом. Так раз. А, ну, рассказывай. У калоне чуюцца патрыятычныя спевы. Ну, вось як чуем, раз пораз выкрыкваюцца лозунгі «Жыве Беларусь», зноў жа у знак салідарнасці з Украінай, «Слава Украіне», «Героям слава». Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Пару хвілін замена акумулятара. Загадзя мусім папярэдзіць, што праз некалькі хвілінаў будзе зноў тэхнічная паўза, трэба памяняць элементы сілкавання, каб працягнуць праз некаторы час нашу трансляцыю. Ну а пакуль без эксцэсаў, наперадзе ідуць хлопцы, якія фармальна павінны ахоўваць эту калону. Ну, фактычна па ўсім перыметры яны ідуць, ззаду, сперадзе, па баках. Вот зараз мы яшчэ, да, удакладнім колькасць удзельнікаў прыблізна вось, ад арганізатараў. На ваш погляд, сколько? Я лічу, что это самое, здесь, скажем так, с 1000 человек есть. Это Так, рэальная лічба, таму што, бачыце, калі паставіць па чалавека 4 ў шэраг, то ён бы быў бы там. Але людзі не кампануюцца, і па 10 чалавек ідзе ў шэраг. Вот проста арыфметыка, ну, дзесьці, скажам так, я лічу, што тысяча. Ну, з улікам, што па дарозе хтось Далучаюцца паступова і пастаянна людзі далучаюцца, асабліва людзі больш сталага ўзросту, таму што ўжо цяжка. Вы ж бачыце, што ідзе ў асноўным это самае сярэдні ўзрост і моладзь. А, ну, ужо людзі сталага ўзросту проста пад'язджаюць і далучаюцца, звычайна, на там перадапошніх, апошніх так крокаў, да, это самое. Вот такая ситуация. Поэтому разлічваю, што будзе шмат людзей яшчэ там. Я падкрэслю, і змяніўся фармат, скажам так, мы, бачыце, хутчэй ідзем, таму што ідзе та сама моладзь, сярэдні ўзрост. Добра, дзякуй вялікі. Зараз мы перарвемся на некалькі хвілінаў. Патрабуе тэхнічная аказія, што называецца. Дзякуй. Пазваніце зараз Юлі, спытайце, ці ўсё нармальна, ці пайшоў сігнал, бо мы мянялі. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Жыве Беларусь! Это там с российскими номерами машина, да, здымалі. Так тут мы трошачку іх павесялілі. Трэба было зняць іх. Тут, ну, я так падказваю журналістам. Рэакцыю цікава было, што нават міліцыя засмяялася. Але адразу. Працягваем нашу трансляцыю. Калона набліжаецца ўжо на дарогу, якая будзе выводзіць непасрэдна на ўрочышча. Сапраўды, яна чым бліжэй даходзім да Курапатаў, тым калона, калі не большая, то прынамсі не меншая. Таму што сапраўды людзі далучаюцца па дарозе і не дужа адыходзяць тыя, хто распачыналі шлях, тыя ідуць далей. І вот мне зараз цікава было пагаварыць з маладымі людзьмі, якія нясуць крыжы. Это такі ўжо добры кавалак дарогі, шляху, і як яны пачуваюцца з гэтым грузам вельмі адказным, пачэсным, ну і які пры ўсім пры гэтым мае вагу рэальную. Хто гэтыя маладыя людзі? Чаму яны гэта робяць? Зараз дачакаемся некаторых з іх. Бачым юнакі, прынамсі дваіх з іх я бачу, што яны нясуць крыж увесь шлях. Маладыя людзі, дзень добры, дазвольце з вамі пазнаёміцца. Бачу, што вы нясеце крыж, пэўна, ад пачатку, ад парка Чэлюскінца, так. Скажыце, хто вы? С вёсцы Плеса, Смалевичский район, Минская область. Як вы сёння тут апынуліся? Паглядзелі аб'яву, ой, не так, на сайце свобода.орг. Радыё Свабода. Вы, дарэчы, зараз даеце інтэрв'ю Радыё Свабода. Што сказаць? Што для вас гэтая акцыя? Што вы прыедзеце, чаму удзельнічаеце? Дзяды, это исконно белорусский праздник. Как бы, что сказать? Я даже не знаю, что я чувствую. Для меня это важно. А как для остальных не знаю. Но для меня это важно. Хотелось бы не дед воевал, и прадед тоже. Шануеце іх памяць зараз. Шануем памяць. Дзякуй вялікі, дзякуй. Скажыце, малады чалавек, вы таксама, я так разумею, ад пачатку ідзяце з крыжам, так? Да. Вы сам удзельнічаеце ў нейкай палітычнай партыі, ці вы сам па сабе удзельнічаеце ў гэтай акцыі? Якім чынам вы тут? Ну, я сам по себе. Я перапрашаю, назавіцеся, калі ласка. Вася. Якім чынам вы ўдзельнічаеце? Прыйшлі па сваёй ініцыятыве ці як сябра нейкай палітычнай партыі ці руху? Сябр позвал. Ну, впереди. З сябрам прыехалі? Адкуль? Лесы, получается. Вы чым? Вы чаму? Скажыце. Что? Для вас гэты ўдзел нешта азначае? Ну, конечно, означает. Давайте я не могу говорить. Крыж несці не цяжка? Дзякуй вялікі, дзякуй вялікі. Хацелася б таксама яшчэ колькі словаў пагаварыць з жанчынамі. Нашы гледачы выказвалі, дарэчы, такое пажаданне, каб больш было размоваў з жанчынамі. Я хачу адзначыць, што ў гэтай калоне сёння даволі шмат ідзе мужчын рознага веку, і сталых, і сярэдняга, і моладзі. Ну, цешыць, таму што гэта, ну, наша ўсё ж такі апора. Як бы ні было, мужчына — гэта абаронца, гэта моц, сіла, на якую мы абапіраемся. Можа быць, усё наша грамадства, усе такія абаронцы, заўсёды, мужчыны заўсёды былі абаронцамі. І пакуль тут сёння шмат, вот гэта нейкая іхняя ну, пазіцыя, што ли. І гэта вельмі прыемна, гэта радуе. Жанчыны нашы актыўныя, яны заўсёды удзельнічалі, а вот мужчын стала больш, гэта таксама вельмі прыемна. Адна з жанчын, вот зараз побач са мной, спадарня Людміла Гразнова. Хацелася бы колькі слоў, спадарня Людміла, вашай ацэнкі, ну, увогуле, гэтай сённяшняй акцыі, і я знаю, што вам ёсць чым параўнаць. Вот, на якую карысць гэтае параўнанне, ваша ацэнка вот гэтага параўнання? Ці на тыя часы, калі выходзілі тысячы людзей, ці, можа, больш каштоўна, калі не шмат, але ў цяжкі час, той час, калі уздыму таго патрыятычнага ўжо, ну, меншага, чым было на 80-х, 90-х годах, правільна? Золото тем ценно, что оно редко. И сегодняшняя акция тем ценна, что вышли люди по зову сердца, и они как соль нации. Поэтому вот что-то.